Вітаю, добрый дзень. Сёння гуляем у Kerbal Space Program. Kerbal Space Program, мы ў яе гулялі даволі даўно, і я не гранаў гульню ўжо даволі доўгі час. Зараз будзем сядзець разбірацца, што рабілі увогуле. Але агулам мы пачыналі, я пачынаў спецыяльна памятаю, што новае захаванне, і мы як бы ідзем па крыху развіваемся. Для тых, хто не ведае, Kerbal Space Program гэта такі сімулятар касмічнай праграмы, дзе вы не толькі плануеце як бы запускі, робіце ракеты, але яшчэ і пілаціруеце іх, кантралюеце да мелкіх дэталяў, нават да выхада ў космас сваімі касманаўтамі. Ну, у данным выпадку гэта кербанаўты, маленькія зялёныя агуркі жывыя. Давайте за іх паглядзім, як у іх справы. Я дакладна не памятаю, на чым мы спыніліся, але агулам цыкл гульні выглядае прыкладна. Вы бяроце, ствараеце сабе ракету, напрыклад. Гэта можа быць самалёт, дарэчы, і які будзе касмічны самалёт, там шаттл нейкі. Вось. Вы ствараеце сабе ракету, вы можете ўзяць сабе місію, можете ўзяць сабе місію на гэта, але можете просто стварыць і паляцець. Вы робіце пралёт, выконваеце нейкія місіі, збіраеце навуку, зноў жа у палёце, у залежнасці таго, якія рэсурсы, што вы там з сабой узялі, вы можете рабіць нейкія даследаванні, напрыклад. Вось. Сабраўшы навуку, вы можете зрабіць новыя запчасткі для сваёй ракеты, узяць, адчыніць сабе як за гэтую навуку, і ў выніку паўтараеце цыкл, то бок у вас з'яўляюцца новыя запчасткі для ракеты, вы можете паляцець далей мацней і прасцей, вы робіце яшчэ паляпшэнне, і гэтак далей паўтараеце. Канчатковай мэты ў гульні няма, яна ўсё роўна даволі доўгая. Вітаю, Рэган, нарэшце мы агуркі. Так, складана быць не агуркамі. Вось, давайте я праматаю да раніцы, а то нешта мы ў цемры сядзім. Ось так. На жаль, музыкі... трэба было паставіць нейкую музыку. Давайте я, можа, знайду зараз што-небудзь на фон, таму што, у гульне цудоўная музыка, але вось толькі... Яна ёсць толькі пры зборы ракет. Вось. На жаль, без гэтага нічога там няма, я толькі зараз аб гэтым падумаў, мне літаральна ў галаву прыйшло. Давайте я хуценька захопа чагосьці нейкага трэка музычнага зраблю, а то неяк будзем ціхенька сядзець. Будзем спадзявацца, што гэта... Я спадзяюся, гэта ўсё будзе нармальна. Я вельмі не ўпэўнены. Тут ёсць толькі па аднаму трэку, мне патрэбна нейкая камбінацыя. Гэта можа паабразаць мне на ютубе. Я шукаю, я ўсё яшчэ ў пошукі. Тут на 14 хвілін я толькі бачу. Зараз знайду нейкую падборку. Пажадана на... Ambient music. Чаму? Ёсць sci-fi нейкая музыка. Я не ўпэўнены ў іх. Я вельмі не ўпэўнены. Тут кароткі трек. Што ж вы ўсё? Ты што ж ты будзеш рабіць? Зараз знойдзем вам нешта. Мы запусцілі першую дзяўчынку? Мне падаецца так. У нас заўсёды ёсць... Не, пачакайце-ка, у нас зараз трэба разабрацца будзе. Я зараз музыку нейкую знайду, бо мы рэальна... royalty free. Прабую хоць штосьці нам знайсці, бо мы ж... Нейкі напружваючае. Можна, калі ласка, нешта
ёсць. Ну, нейкі у мяне ёсць плейліст, але мне прыйдзецца сачыць за ім, бо ён халяра ведае, куды ўйдзе. Знайшоў, зараз захоп яго вам закіну. Але пачакайце-ка, мне падаецца, ён нават ужо зачапіўся, не? Трошки цішэй зраблю. Ну вось, прыкладна так. Няхай будзе на фоне, бо рэальна мы будзем без звука сядзець, тут трошки сумнавата тады. Рэальна, тут у Kerbal Space Program некалькі ачмарэннейшых трэкаў вельмі западаюць у галаву, але яны, на жаль, паўтараюцца, яны толькі у пры стварэнні ракеты. Давайте разбірацца, што ў нас. Місіі. Вось вы. А не, гэта комплекс астранаўтаў. Вітаю, Мармоль. Дзе было? Вось Mission Control. Што ў нас актыўныя місіі зараз? Праверка паліўнага нейкага комплекса і бустера. Давайте паглядзім, якія запчасткі ў нас ёсць. Наша мэта ўсё ж такі тут не місіі выконваць, а, ну, місіі важна выконваць, каб зарабляць грошы, але першую чаргу навука, насамрэч. Гэта самае важнае, дзеля чаго мы ўсё робім. Блін, а чаго яно такое? А, ну правильно. А можа пашырэнне знізіць? Бо рэальна дэталі інтэрфейса нейкія зусім мікра-мікра. Я зараз упершыню запускаю яе на новым камп'ютары, таму, блін, тут не будзе, так? Упершыню запускаю на новым камп'ютары, мне пашчасціла, што хоць захаванні перанесліся. UI Scale, давайте зробім 140, вось так, прыкладна. А то мне не бачна ні халеры, я не верю, вам яшчэ менш будзе. О, іншая справа. Так. Добра. У нас есть миссия даследовать Муню, ну по типу мусяц, карацей, мясцовы месяц. Добра. Собрать данные з планеты. Тут не сказано, якія данные, то бок любые з паверхні, але на тое, каб высадзіцца на паверхню, мы можам дронаў тэарэтычна на Луну, на месяц закінуць. Давайте возьмем гэтую місію. Няхай будзе. Я не ўпэўнены, што мы можам зараз сабе дазволіць так, любые данные з космоса навокал Кербіна. Кербін — гэта наша планета, з якой мы пачынаем. Давайте возьмем, гэта таксама не вельмі складаная місія. Можна перадаць любыя даныя, і мы будзем у парадку. У мяне няма ніводнага мода зараз, і гэта ускладняе... Мы пролёт міма месяца рабілі ў папярэдні раз, дарэчы. Я бачу зараз дасягненні. У мяне, на жаль, няма модаў ніякіх. Некаторыя моды просто дазваляюць лепей сачыць, ну, якусь я зараз спрабую згадаць. Памяць, дзе вы сабралі навуку, а дзе не сабралі. Вось гэта вельмі карысны мод, я сабе яго заўсёды ўсталёўваў, бо сачыць за гэтым літаральна трэба выпісваць, таму што тут бясконцая колькасць, гіганцкая колькасць, проста адкуль можна сабраць даныя, але даныя можна сабраць толькі адзін раз. Вось, у нашая мэта, у нас ёсць місія на тое, каб атрымаць сабе сесці на месяц, правильно? Мы, хутчэй за ўсё, не можам сабе дазволіць даслаць туды касманаўта і кербанаўта, вы бачыце, мясцовага, і вярнуць яго назад, таму давайте пасадзім туды дрон. Это будзе наш першы... Так, у нас ёсць навука, навукі хапае, даволі шмат, дарэчы, у нас навукі. У нас ёсць нешта пра аўтаматызацыю. Мініатюрызацыя. Гэта не вельмі абавязкова нам. Электроніка розная. Вось гэта дрон. Блін, ён за 90, вельмі шмат. Давайте паспрабуем яго. Так, палепшаныя дроны будуць. І возьмем сабе, і больш нам ні на што не хапае. Так, падрыхтуем, сёння дрон будем запускаць. Гэтыя боты ўсё не супакойваюцца. Але іх пэўны час увогуле не было, нешта цішыня, яны прыціхлі. Вітаю, веска гаспадар. Сёння запускаем ракеты. Зараз у нас план наступны. Я паспрабую зрабіць дрона, якога я пасаджу на паверхню мусяца, мясцовага месяца.
Так, 37 навукі, нам ні на што не хопіць з гэтым. Добранька. Нічога дрэннага, Рэгана. Я трошки прызвычаюся рабіць гэта, мяне хапае. Але не ва ўсіх гульнях у мяне атрымаецца такі фокус. Гэта наш цэнтр будзе... Гэта наш дрон. То бок гэта літаральны камп'ютер, які будзе займацца як мозг, карацей, нашай ракеты будзе. Для яе патрэбна перавозіць дронаў, ну і як бы дасылаць дронаў значна прасцей становіцца, таму што мы ўсё ж такі не абавязаны рабіць нешта гэткае, мы павінны проста прадставіць, ну, мінімум, скажем так. О, у нас рухавікоў вадкіх. А не, пачакайце, вадкія ёсць. Ну, карацей, у нас ёсць рухавікі, якія... Та 1.25 сервіс Bay. У нас адначасова музыка і ў гульне, і ў гэтым самым. Давайте-ка я нешта прыдумаю з гэтым. Музыка ў Kerbal, я ўжо казаў, ачмуранейшая, але іх толькі некалькі трэкаў, і гэтыя трэкі, яны гэтае самае, ну, толькі ў адным меню. Потым мы без музыкі ўвогуле сядзім, таму вельмі складана ў Kerbal сядзець больш. Не, музыка мне ўсё роўна падабаецца, мне, наадварот, яе не хапае ў Kerbal. Модамі выпраўляецца, альбо чымсьці яшчэ. Зараз я просто на фоне музыку поставіў. Так, бяром. Нам патрэбна схаваць гэты дрон куды-небудзь. Ён будзе ў нас якраз такі прызямляцца на паверхню, так? Таму мы зробім яго ў частцы, якая будзе асабістай, незалежная ад астатняга. Так, гэта занадта шырокая. Нам прыйдзецца гэты дрон схаваць у сервісны адсек. Бачыце, яго можна пакласці вось такую штуку. Ён будзе ў ёй знаходзіцца. Добра. Возьмем яшчэ паліва. У нас, на жаль, не так шмат запчастак, таму робім з тым, што ёсць. Гэта наша будзе апошняя стадыя. Яе... Мне патрэбны нейкі з іх найбольш эфектыўныя. Можна параўнанне? Так. І гэта выкарыстоўвае, генеруе менш электрычнасці. Сам па сабе важыць трошкі больш. Але карыстае, можа, ён паліва проста больш карыстае, так? 6,6. 7. Так, гэты больше... не, ён уже і менш дае. Мне проста патрэбны нейкі рухавік, які будзе вельмі эфектыўны ў космасе і будзе даваць гэтае самае. Як яно? Так, вось гэты... Усё, вось гэты больш эфектыўны ў космасе будзе. Трошкі, зусім незначна. Яны амаль аднолькавыя, але ў іх ёсць трошкі невялічкая розніца. Ножкі яму зараз будуць, так. Нам патрэбна... З-за таго, што мы пасадзім гэты дрон, нам патрэбна яшчэ прывесці ў ідэале на паверхню месяца яшчэ і гэтыя самыя розныя навуковыя прылады. Бо ў гэтым асноўны сэнс. Зараз будзем з гэтым разбірацца. Добра, што мы... Калі нам спатрэбілася бы адпраўляць кербанаўта, ну, то бок, пасадзіць яго, нам бы яшчэ прыйшлося рабіць складаную сістэму, як яго вяртаць. І плюс да гэтага кербанаўты патрабуюць больш месца і вагі для перавозкі, так? Таму дрона закінуць на першы раз будзе ідэальна. На зямлю. О, у нас вельмі слабыя ножкі для пасадкі. А у нас ёсць што-небудзь зусім простенькае? У нас рухавік літаральна будзе перашкаджаць нам. Наш жа рухавік будзе нам перашкаджаць. Давайте... Блин, ну реально, рухавік больш, чым патрэбна. Мы просто не сядзем з такім. Бачыце? Я максімальна магу ножкі дадаць вось тут. У мяне ёсць магчымасць неяк гэта абысці? Давайте мы будем садиться. Месяц маем нізкую гэтую самую гравітацыю, так? Таму мы зробім наступнае. Мы зробім яшчэ одну стадыю, але мы будем садзіцца на гэтым самым. У нас же ёсць яшчэ паліўныя такія невялічкія. Блин, можа яны яшчэ не адчыненыя. Нам патрэбна, карацей, такая штука. Не парашуты, а мікракантроль у космосе дазваляе рабіць. Карацей, ну, ведаеце, зусім слабыя, яны літаральна сціснутыя паветра там маюць, насамрэч, нейкую закісь спецыяльную, але сэнс такі, там літаральна ён не паліўны рухавік моцны, а зусім трошкі для кантролю.
Ось. І нам гэтага будзе дастаткова, каб прызямліцца на месяц, калі мы дастаткова яго возьмем. Ёсць толькі недахоп. У нас яго няма. У нас няма такой тэхналогіі яшчэ. А яна далёка? Просто можам мы зробім зараз іншы залёт. Зараз. Праплануем нешта трошкі іншае. Так, дзе навуковы цэнтр? Вось он. Навуковы цэнтр. Авіацыя гэта не тое. Вось оно першае з'яўляюцца. А не, пачакайце, гэта не ён. Паліва. Вось гэта ідэальны рухавік, дарэчы, быў бы. Нам не хапае рухавікоў вось адсюль. А дзе яны? Набор эксперыментаў. Дарэчы, вельмі прыкалдасная штука. Яны, ну, я амаль не гуляўся з гэтым аднаўленнем. Яно ўжо даволі старое, дарэчы. А, вось першая штука толькі тут. Ажно тут. То бок нам паспатрэбіцца яшчэ нармальную такую місію выканаць. 2 місіі нават можа, каб дабрацца сюды. Далёка. Нам да высадкі нармальна яшчэ далёка, насамрэч. Ён не занадта высокі. Вось ён атрымліваецца, у нас няма дэталяў падыходзячых. Мне падаецца, прыйдзецца рабіць нешта іншае, прыдумваць. Давайце абяром місію, можа нейкую, каб падвесіць нейкага... А, у нас яшчэ і няма гэтых самых неканы. У нас няма, хутчэй за ўсё... Тут трэба рабіць яшчэ сістэму. Ведаеце, карацей, на адваротным баку месяца немагчыма злавіць сігналы, таму што літаральна месяц перашкаджае, а ён яшчэ і залучаны гравітацыёна да планеты. Ну, у нашым выпадку гэта Кербал, так, у рэальным свеце Зямля. І яны паводзяць сябе аднолькава ў гульне і ў гэтым самым, і ў рэальным свеце, то бок яны імітуюць аднаго, гэта праекцыя літаральна. Вось. І атрымліваецца гэты месяц, ён як бы на адваротны бок ніколі не трапляе сігнал з зямлі, таму што яно проста з адваротнага боку. Вось такая праблема. І каб гэта вырашыць, табе патрэбна мець яшчэ, калі ты жадаеш мець сувязь з адваротным бокам месяца, табе патрэбна падвесіць спутнік, які будзе зазіраць на той бок і ретранслировать сігналы, прысланыя з зямлі. Вось такая вось цікавая штука. І у нас, по-мойму, нават на гэтай тэхналогіі няма. У нас няма пакуль ніякіх антэн, ретранслятараў, каб гэта перадаваць. Давайте хутка зазірнем. Зноў стратэжым прыкладна так. Мы запускаем ракеты, якія разбіваюцца. Вось прыкладна тое, чым мы займаемся. Так. Ну, ногі, карацей, будуць занадта доўгія. У нас няма нейкага маленькага рухавіка. Каб быў маленькі рухавік... О, слухай, блин, ну гэты рухавік, ён яго не спыніць. Мы яго запусцім, і ён не спыніцца. Гэта занадта доўгі атрымліваецца, так? Што мы можам яшчэ зрабіць? Ну, што мне з гэтым рабіць? Ну, вось, ну, я. Просто занадта удар будзе моцным. Нам трэба хоць чымсьці прытармазіць. Альбо ногі больш доўгія. Гэта самы пачатак, гэта прыкладна першая лінія навукі. Ну, карацей, для таго, хто ведае, я зараз тлумачэнне для таго, хто ведае, падкінуў. Мы... Гэта вельмі доўгая гульня ў сваім прагрэсе, то бок можна доўга-доўга праходзіць пра розныя стадыі касмічнай праграмы. Я, насамрэч, не вельмі гэта я новае захаванне, і я адносна недалёка. Мы зараз спрабуем прапланаваць нейкую місію на месяц, на мусяц, вы бачыце, мясцовы, і высадзіцца там хаця бы дронам, но у нас няма запчастак, якія бы падышлі, на жаль, таму як бы магчыма нам прыйдзецца зрабіць нешта іншае. Я зараз пагляджу, можа, які іншую місію возьму сабе і нешта іншае распланую. Альбо проста без місіі палётаю і зберу навуку яшчэ. Што Рэлеф сёння нам прыгатаваў? Будзем будаваць Falcon 9. На жаль, не настолькі крута. Да той ракеты нам яшчэ далёка-далёка. Нам хаця бы не разбіцца аб месяц просто за размаху. Так. Ровмакс Model S2 пратэставаць на планеце. Але гэта навукі дае амаль ніякай. Ну, херненька. Так. Бустер у пралёце пратэставаць таксама не шмат.
Блин, я жадаю нейкую крутую місію зрабіць. Давайте пролёт яшчэ на раз над гэтым самым, над месяцам зробім. Я думаю, мы можам сабе дазволіць. Робім гэта з дронам. Але ж дрону патрэбна электрычнасць, так? У нас ёсць хоць якія сонечныя панелі, там, хоць што-небудзь, што дрону можа быць дастаткова. Так. Навошта нам тады дрон? Мы зможам вярнуцца? Давайте паспрабуем запусціць усё ж такі Кербіна. Кербала гэтага. Дзе там наша участка вось яна? Паспрабаваць спачатку трапіць у космос і бяспечна прызямліцца, дык гэта ўжо было зроблена. Гэта працяг як бы таго захавання, які мы гулялі там амаль год назад. Нічога не змянілася, я не гуляў, я вельмі шмат гадзін нагуляў у гэтую гульню, да халеры проста, абсурдную колькасць гадзін. У мяне, каб вы разумелі, 250 гадзін толькі гэтага самага гульні без модаў. З модамі я гуляў, я не ведаю колькі, але ў некалькі разоў больш. У мяне просто гіганцкая колькасць гадзін у Kerbal Space Program. Так, давайте внешні выгляд зменім, мне не падабаецца. Ось так. Паспрабуем вывесці. Я не памятаю, колькі нам G патрэбна, ну, паскарэнне, каб дабрацца да месяца, хутчэй за ўсё зазірну ў інтэрнэце проста колькасць. Каб вы разумелі, у будаўніцтве як бы ракет ёсць даволі ўжо вядомыя нават лічбы, ну, рэальныя пры гэтым. Ну, карацей, для таго, каб паскорыць ракету на пэўную колькасць, вам патрэбна яе ДЛТВ, то бок то, наколькі яна можа паскорыцца. Гэтым ДЛТВ, то бок розніцы у тым, якая была хуткасць до і пасля, вы можете вымяраць як бы дыстанцыю, то бок, ну, візуальна вы не ведаеце колькі па тыпу, ну, вы ведаеце дыстанцыі і іншае, але насамрэч важна не гэта, важна тое, наколькі ваша ракета можа перасунуцца на якую дыстанцыю, то бок літаральна наколькі кіламетраў паліва вам хопіць, так? А з-за таго, што сітуацыя бясконца розная і стратэгіі для, ну, пралёта іх шмат, як бы існуе, то тут узнікае такая вось цікавая штука, што мераецца, звычайна пры будаўніцтве ракеты мераюцца літаральна, ну, ДЛТВ. Ёсць пэўныя, скажем так, мяжы, колькі прыкладна патрэбна паліва, ну, як бы ДЛТВ гэта каб дасягнуць нейкай там касмічнай хуткасці. Калі вы чулі пра касмічнай хуткасці, гэта літаральна першая касмічная хуткасць, другая касмічная хуткасць. Гэта ўсё насамрэч пра ДЛТВ, вось усё гаворка ідзе. Наша ДЛТВ, вось я зараз дадаў адзін рухавік, на наша ДЛТВ 1500 метраў у секунду, ну, амаль 1500. Вось. І мне патрэбная пэўная ДЛТВ, каб дасягнуць месяца і вярнуцца назад. То бок мне яно патрэбна. Такая мапа ДЛТВ існуе і для рэальнага сусвету, ну і для гэтай гульні. У гэтай гульні, з-за таго, што яна даволі спрошчаная версія рэальнасці, усё становіцца яшчэ прасцей. Я зараз загуглю. ДЛТВ map КСП. Ёсць. Я бачу... О, ёма нейкая. Новыя ускладнёныя мапы з'явіліся, я такіх не бачыў. Удакладнёныя нейкія яшчэ спецыяльна для нейкіх... У некаторых... Да халеры ж яны дадалі. Ну ладно, у нашым выпадку нам патрэбна, я зараз гляджу на яе, на Кербін. Каб выбрацца на арбіту Кербіна, нам патрэбна 3400 ДЛТВ. То бок у нас зараз не хапае на гэта. Для таго, каб праляцець міма мусяца, яшчэ проста пралёт зарабіць, 860 наверх, то бок прыкладна 4200, 4300. Каб арбіту зрабіць, ну нам арбіту не абавязкова, нам толькі пралёт патрэбна. У ідэале вельмі блізкі. Я зараз гляджу, можа давайте паспрабуем не да мусяца, у нас ёсць невялічкі яшчэ адзін спадарожнік у гэтай гульні, у галоўнай планеты ёсць невялічкі спадарожнічак. І я, можа быць, да яго паспрабую праляцець. Там трошкі больш ДЛТВ патрэбна. Вось, і можа быць у нас атрымаецца вярнуцца. Мы там больш навукі тады збяром. Так, добренько. Дайте момент, я зараз паведамленне прыбяру, бо перашкаджаюць, не бачу ніхадзяя. У мяне чатку яны закрываюць, вось там я іх заўсёды прыбіраю. Так. Мы паспрабуем яе перакласці? Не, у нас же перакладаць яшчэ гэты... Дыскаліжм яшчэ перакладаць і перакладаць.
Ну, да рэчы, для тых, хто не ведае, Disco Elysium ідзе працэс рэдактуры зараз, то бок гульня поўнасцю перакладзена на беларускую, але зноў жа яна была зроблена, пераклад быў зроблены аўтаматычна, таму ёсць на некаторых персанажах вялікія хібы, іх праблемна чытаць, але хаця бы яны не поўная бязглуздзіца. Ну, я скажем так, гульня мае сэнс збольшага і, ну, наколькі аўтаматычны пераклад дазваляе. Зараз ідзе рэдактура, працуе некалькі людзей над гэтым, вельмі дапамагаюць. Я зараз увогуле нават рэдактурай тэкста не займаюся выпраўленнем іншых тэхнічных праблем у гульне, таму што некаторыя тэкстуркі паехалі, дзесьці тэкст не змяшчаецца, а дзесьці яго гэты тэкст не перакладзены, таму што тэхнічная праблема нейкая, і вось зараз я гэта вызначаю. Вось. Рэдактура тэкста ідзе па крыху, то бок яна выпраўляецца дыялог за дыялогам, то бок у нас ідзе праца, нашая праца выглядае наступным чынам. Мы полностью обновляем, выбачаюся, дыялог, ён полностью вычытваецца чалавекам ад пачатку до канца, выпраўляецца, і потым гэта пераправяраецца, абмяркоўваецца ўсёй камандай. Вось. Команда у нас невялічкая, там можем себе такое дазволіць. Выпраўленне адпраўляецца, як толькі гэта гатова, дыялог адпраўляецца і ідзе, ну, чалавек ідзе да наступнага, і так паралельна працуе некалькі людзей. У гэтую сістэму можна дадаваць больш і больш людзей. Таму, калі вы жадаеце далучыцца, пішыце мне на пошту, пошта ёсць на Твічы, калі ласка. Вось, калі вам цікава такое. Праца, насамрэч, мы нічога звыш такога не выкарыстоўваем. У нас ёсць пара прылад, якія мы выкарыстоўваем, але гэта літаральна для таго, каб трымаць некалькі версій, ну, вось нашага перакладу, адна з іх, а другая для рэдактуры самого тэксту. Просто, і там літаральна просто тэкст, то бок з ім вы працуеце. Больш вам прыйдзецца, ну, калі вы разбярэцеся, я ўсё покажу, не абавязкова мець нейкія спецыяльныя веды. Што патрэбна, гэта вычытка тэкста, той, каб вы звярталіся да нашага галасарыка і дапамагалі яго запаўняць. Ну, мы там абмяркоўваем, што дадаваць у галасарык, што не дадаваць. Ось, таму, калі вам цікава, гэта нічога такога надзвычайнага, вы садзіцеся, рэдагуеце тэкст, адпраўляеце яго назад, і мы так па крыху пройдзем раней ці пазней усе дыялогі. Вось. Паралельна яшчэ ідзе праца там над менюшкамі і іншым, так што праца да халеры, гэта яшчэ невядома, калі яна скончыцца. Вось, будем працаваць і паспрабуем зрабіць як мага больш і дасягнуць у ідэале поўнай рэдактуры ўсё гульні. Вось. Будем спадзявацца, што нейкія залётныя пасвайндеры не заявяцца на нашых агуркоў. У нас і мехаў яшчэ, калі ласка, ніякіх сферамі Дайсона, калі ласка, не патрэбна. Так, навошта я... Зразумеў. Нам патрэбна трэцяя касмічная? Я не памятаю шчыра, вось зараз чалавек, які прасядзеў шмат у гэтай гульні, і калі гуляў яе актыўна, усе тэрміны памятаў, і там вельмі мне падабаецца космос, я вялікі фанат космоса, але пры гэтым настолькі апошнія некалькі гадоў, што занят нейкімі іншымі справамі, што пакрыху ўжо ведаю губляю пакрыху. Вось, таму я нават не памятаю, што такое трэцяя касмічная, я не памятаю, якая за якую адказвае. Вось. Там да халеры. Я ведаю, Мармоль. Я ведаю, дарэчы, Мармоль таксама дапамагае. Некаторыя дыялогі гіганцкія па сваіх памерах, некаторыя дыялогі вельмі маленькія. То бок там атрымліваецца ёсць і ну, як бы вы самі абіраеце, калі вы прыяднаецеся, вы самі абіраеце, што вы жадаеце рэдагаваць. Ёсць гіганцкія проста па памерах тэксты. Просто реально один персонаж гігантскі па памерах, і сама гульня гігантская па памерах. Таму, ну, калі верыце Вулчары, по-моему, Вулчара рассказывала, што людзі, якія перакладалі на расейскую, гэта была каманда ў 5 чалавек, ну, і ім плацілі за гэта, яны працавалі год. Вось. І гэта вельмі рэалістычная лічба, насамрэч. Ну, я зараз гляджу, такі, так, гэта рэалістычна для 5 чалавек і працаваць увесь год. Ось. А мы каманда такога ж памеру, але мы не займаемся гэтым, гэта не з'яўляецца нашай працай, таму насамрэч вялікай колькасці людзей мы дазволіць сабе не можам, бо гэта ўсё ператварыцца проста ў гармідар поўны. Таму, пэўна, ну, трэба неяк абмяжоўваць каманду, але мы можам дазволіць яшчэ дадаваць трошкі людзей. Трэцяя вырываецца з сонца. Добра, дзякуй вялікі, Віталій Бім. Добра. Так, я затрындзеўся. Паспрабуем зрабіць пралёт. Для таго, каб... Што там за песня такая? Нейкая напружваючая, давайте наступную.
Там абы што ўжо ідзе, мне падаецца. Мне накідае мне страйкаў Twitch і YouTube яшчэ. Паглядзім яшчэ. Так, где у нас было? У нас было парашют. Мы збіраемся вярнуцца, правильно? Тут мы ад асабіста. Нам патрэбна больш апаратаў для навукі. Таму нам патрэбны спецыяльны карга... Вось ён. Не тое. Вось ён. Сюды мы складзем усе навуковыя прылады нашыя. Дзе наша навука? Нам спатрэбіцца гэта эксперыменты, не патрэбна вось гэтае. Не, пачакайце, мне патрэбна камунікацыя, гэта ў першую чаргу. Антэнна, вось насамрэч антэнны ёсць у нас. У нас ёсць антэнны. А ці патрэбна нам антэнна зараз? Я вось зараз думаю, насамрэч не вельмі, таму што у нас ёсць той, ну, кербанаут, які можа кантраляваць нашу ракету, таму неабходнасці вялікай няма. А вось батарэйка нам спатрэбіцца, каб усё гэта працавала. Плюс нам спатрэбіцца сонечныя панелі. Давайте з двух бакоў начэпім вось тут. Сонечныя панелі нам спатрэбіцца. Добра, батарэйка ёсць, навуковыя прылады розныя размясцім зараз. Спрабую прычапіць цябе. Ось так. Трошки не ў цэнтры. Давайте ось сюды. Наконт выхада на трэцюю касмічную, калі спраўды гэта выхад за межы сонца, ну, гравітацыйнага калодзежа сонца, то ёсць моды, якія даюць іншыя сонечныя сістэмы. Гэта магчыма, то бок калі у вас ёсць жаданне, вы можете такім займацца. Модаў да халерна, гэта проста гіганцкая колькасць. Таму вы можете сабе зрабіць геймплей такі, які вам падабаецца. Так. Я спрабую Я спрабую нейку цэнтр паставіць, таму што гэта потым будзе перашкаджаць нам у палёце. Хаця бы прыблізна. Да што ты будзеш рабіць? Ось так. Не? Усё яшчэ далёка. Вельмі складана ацаніць, дзе там. Ну, ладно, прыкладна атрымалася. Так, барометр. Барометра, як вы разумееце, у космасе сэнсу ад яго няшмат, але гэта ўсё роўна даныя, якія спатрэбяцца нашым кербанаўтам. Таму няхай будзе. Это можна прыбраць. Потым абляцыённы шчыт нам спатрэбіцца, таму што мы будзем вяртацца ў атмасферу. Нам трэба не перагрэць нашых... Не, гэта кербанаўты. Вось ты. Абляцыённы шчыт, які будзе бараніць нас ад перагрэву. Які дзіўны у мяне. Кіберпанк нейкі ўключыўся. Давайте, можа, які проста... Low-fi session які просто поставим. Так, не, давайте нешта іншае, можа. Хутчэй за ўсё мы будзем слухаць тое, што мы чулі ўжо шмат разоў, калі вы былі на стрымах па WoW, то мы хутчэй за ўсё тое ж самае будзем слухаць. Это іншы канал, але копірайт музыка чамусьці паўтараецца. Ну, не чамусьці, нічого дзіўнага, але паўтараецца і паўтараецца. Вось. На YouTube-канале, як справа ўвогуле пра YouTube-канал, даўно пра яго ўвогуле гаворкі не было, ён насамрэч усё ў парадку ім. Ён пакрыху... Ён не настолькі зараз хутка абнаўляецца. Я ўсё ніяк не магу сабе правільна выпраўляць. Ён пакрыху паляпшаецца, і на ім сёння выйшла новае відэа, калі вам цікава, па гідрапанку, нарэзачка з гідрапанка нашай альфы. На канал, ну, ён не забыты, ён абнаўляецца, я на яго проста не тое, каб хапае зараз часу зусім. Вось. Там ёсць яшчэ адно відэо ў працэсе, ў падрыхтоўцы, але працэс ідзе, ну, скажем так, проста іншыя рэчы ў прыярытэце. Вось. Вельмі хацелася б яго развіваць, і, можа быць, на яго знойдзецца потым часу, але пакуль менш, потому што, напрыклад, той жа гэты самы, як ён, дыскалізм займае амаль увесь вольны час. На Surviving Mars няма капірайта. Хутчэй за ўсё ёсць, але ніякіх гарантый.
Ведаеш, якая справа? Час ад часу бывае такое, што капірайт спрацоўвае на гэты самы. Дарэчы, не. Мне падаецца, давай спрабуем. Surviving Mars. Саундтрек. Давай паспрабуем. 5 гадзін там саундтрека. Спадзяюся, не вылеціць у трубу гэты стрым. Але з іншага боку, насамрэч, у мяне ёсць адзін стрым, які можа самы хутка распаўсюджваючыся увогуле. Ну, запісы. Канал са стрымамі ніколі не быў прыярытэтам. Ён не з'яўляецца выключна для архіва стрымоў. Дзякую, што глядзіце запісы стрымоў. Гэта для вас спецыяльна закідваецца на YouTube. Ну, зараз тымі, хто на YouTube глядзіць у запісу. Спецыяльна для вас закідваю, каб у вас была таксама магчымасць для тых, хто не глядзіць Twitch. Каб у вас была магчымасць глядзець стрымы, спецыяльна гэта робіцца ўсё. Але ён не з'яўляецца прыярытэтам. Гэта спецыяльна архіў. У мяне няма мэты яго развіваць, то бок ён проста будзе заўсёды сховішчам, у якім будуць усе стрымы, і я на усялякі выпадак яшчэ сам сабе захоўваю усе стрымы, якія былі за 1,5 гады. Яны ў мяне ёсць лакальна, яны ў мяне захаваныя спецыяльна на выпадак, дома, на выпадак, калі YouTube мяне пашле з якім-небудзь, па тыпу, потым раптоўна мяне пашлі з нейкім струмам, плюс патрэбныя відосы, матэрыялы для рэдагавання, то бок тое, што можна потым выкарыстоўваць. І вось яны і ёсць. І план быў такі, што я буду проста закидывать на YouTube, каб яшчэ дадатковае сховішча, адкуль можна глядзець. Але такая цікавая рэч. Адзін відос вельмі заляцеў. Вельмі заляцеў. Па памерах майго архіва са стрымамі, які ўвогуле парушае усе тэндэнцыі алгарытму Ютуба, так, ён абсалютна нязграбны і не падыходзячы пад гэты фармат. І не павінен залятаць, Але самы дынамічна паказваючыся відос, як не дзіўна, якраз такі мае копірайт страйк, і, што цікава, ён не бачны ў адным рэгіёне, ў адной пэўнай краіне. І ён, гэта адзіны такі відос, і ён дынамічней за ўсё паказваецца. І ў мяне, падаецца, я зразумеў, у чым можа быць яшчэ цікавая штука, чаму некаторыя відосы, якія я жадаў бы, каб яны іх пабачыла больш людзей, яны насамрэч праглядаюцца менш, чым хацелася. І гэта адказ, хутчэй за ўсё, праблема ў тым, што яна паказваецца людзям з пэўнай краіны. Я пад іх засыпаю. Ідэальна. Калі стрым, вы можете глядзець яго на фоне і бавіць свой час, гэта ідэальны стрым, па-мойму. Для мяне гэта ідэальны стрым, я спецыяльна пад гэта і сам накіроўваюся. Я раблю так, каб мне спадабалася глядзець. У нас ёсць, нам спатрэбіцца яшчэ дадаткова парашуты. Давайте, нам і шмат не вельмі патрэбна, таму што у нас не тое, каб цяжкая ракета. Не, можа быць, вось такая камбінацыя. Два парашута вось гэтых будзе моцных. Але ж яны павольна адчыняцца, мы будзем хутчэй за ўсё вяртацца на вельмі высокай хуткасці. Давайте вось так. І вось гэтыя бакавыя яшчэ здаравенныя дададзем. Нам прыйдзецца адчыняць парашуты ў некалькі стадый, таму што мы будзем хутчэй за ўсё вяртацца. Хутчэй за ўсё наша касмічная адысея будзе скончвацца тым, што мы будзем з размаху ляцець назад на планету, і нам прыйдзецца тармазіць на вельмі у крытычнай сітуацыі. Таму дадатковыя парашуты ёсць рознага тыпу. Ёсць парашуты, якія прызначаны не толькі каб вас поўнасцю спыніць, яны прызначаны, каб вас запаволіць трошки. Зусім крыху. То бок яны спецыяльна зроблены так, каб не мець вялікай паверхні, то бок яны маленькія. І зроблены так, каб не адарвацца проста. То бок, іх мэта раскрыцца на крыху і пачаць запаволіваць вас проста тым фактам, што яны напаў раскрытыя ўжо ёсць. І калі яны нават раскрываюцца, яны маюць велічэзныя дзюры ў сябе. Ось, яны спецыяльна так і зроблены, каб проста вас запаволіць. Так. Дайце-ка, у мяне кот спрабуе дабрацца да чагосьці ў ракавіне, я не ведаю да чаго.
Яму падабаецца, я зараз схадзіў праверыў. Яму падабаецца звычайна зараз мы пераходзім з катамі на натуральную як бы ну гэта самае для тых, хто не ведае, у аднаго з маіх катоў ёсць аўтаімуннае захворванне і ёй патрэбна ну так асаблівы скажем так рацыён. І мы ўсё эксперыментуем ну як асцярожна вельмі спрабуем знайсці варыянт, у якім ёй не патрэбіцца прымаць як мага менш лекаў, так? І вось каб знайсці такую штуку, у нас ёсць толькі адна спроба, гэта паспрабаваць перайсці на натуральную ну, кармёжку. Гэта калі вы літаральна гатуеце з мяса катам ежу, то бок спецыяльна робіце сумесь як бы ежы. І гэта даволі ну непростая як бы рэч. І зараз у нас новая штука, гэта мы робім вось гэтыя пакеты, скажем так, з ежы падрыхтаваныя да іх. І мы запаковваем іх у пластык і замарожваем. Вось, каб яны хаваліся ў халадзільнікі. Дык вось гэтыя пакеты сталі новай ідэяй фікса майго кота Люцика. Вось, таму што яны ў ракавіне ну размака ну пасля таго як ужо чыстыя яны застаюцца ў ракавіне і вось ён спрабуе да іх дабрацца. У нас ракавіна спецыяльна яшчэ накрытая, каб ён не лез да ўсяго, што там ёсць. І ў выніку ён дакалупваецца, спрабуе праз крышку далезці да гэтага пакета, хоць і не бачыць яго гэтага самого пакета, але ён ведае, што ён там. DTX я не ведаю. Я не ведаю, магчыма это быў тэст-кантроль. Ты зараз пра узяты пост, які DTX спрабуе даслаць. Я просто ну не разумею, выбач, я гэта паведамленне не дазволю. Ага, Там просто человек літаральна просто лайнку адсылае ў гэта самае ў чат і не ведаю. Это нешта новенькае. Так, Люцик просто будуе сваю ракету. Ну, неблагая спроба ў яго. Задрожчу шырыні твайго зроку, я калі гляджу ў монітор, я нічога. Я не бачу, я чую. Яно ўвогуле ззаду за мною. Ось. Табе не бачна, ну вось мне папярэджанне, ведаеце, ўжо абмяркоўвалі, карацей, у Твіча ёсць свой фільтр, які проста спрацоўвае час часу. То бок у мяне ніякіх налад няма, такая у мяне мікрааўтамадэрацыя там стаіць нейкая, літаральна самая базовая нейкая, максімальна простенькая. Я чую яго пухнатасць. Ну, гэта пухнасты, ён, ну, блин, мусіль пралезе там. Яшчэ зараз хутчэй за ўсё яму сумна стане, ён пачне бегаць па хаце. Так, у нас ёсць, колькі у нас... Ага, у нас нават няма Дельта-В. Паказваецца Дельта-В? Не паказваецца. Чаму? Мне трэба ведаць. О, яны дадалі Дельта-В? Калькулятар? То бок гэта мне не абавязкова гэты самы пралічваць самому? А чаму не паказвае гульня? А чаму мне Дельта-В не паказваецца? Я нешта не разумею. Тут нешта Дельта-В зламалася, то бок яно не паказвае нічога. Ну, быццам бы у мяне карабель не будзе прыносіць ніякай, не будзе рухацца ўвогуле. Я нешта забыўся? Цікава, мне просто, ну, у гульне павінны быць свой унутраны падлік Дельта-В, і ён нешта не працуе. Можа, баганула нешта? Ён калі актывуецца, ўсё зразумеў, мне падаецца, я ведаю, у чым праблема. Калі актывуецца, адразу ж рухавік адчэпіцца, вось таму, што стадыя неправільна наладжаны. 1400, гэтага недастаткова. Так. Не, гэта не зразумеў, гэта не калькулятар гэтай самай. Не калькулятар Дельта-В, гэта колькі Дельта-В зараз будзе выкарыстана, ну, калі я буду стартаваць адсюль, мне гэта не хапае. Ну, як перакладаць гульню адпраўляецца 1000? Ну, таму што з тэлефону, бо з кампа гэтыя паведамленні звычайна бачу. Ну, вось, можа так, абмежаванне тэлефоннае.
Зноў жа, тэлефонная версія даволі моцна адрозніваецца, і я, на жаль, не магу сабе зрабіць 10 прагляд яшчэ і з тэлефонам, мне проста месца няма куды гэта паставіць нават. Так, у нас гэта будзе рухавік для космоса, то бок вось гэтая верхняя частка, яна касмічная. Я не ўпэўнены, што паліва ў ёй копіць, дарэчы. Калі мы ўжо выйдзем у космос, дайце-ка паглядзім яшчэ раз дельтавы, якія патрэбны. Гляджу, нам гэтага вельмі не хопіць. Ну, нават туды назад. Нам спатрэбіцца нават пралёт 930, так, а гэта літаральна 1000, нам спатрэбіцца больш паліва, нам патрэбна адразу дадаць штосьці. Можа быць, у некалькі стадый рухавікі зрабіць паліва, вось гэтыя касмічныя. Давайце у 2 стадыі іх зробім. Яшчэ больш высокая ракета атрымаецца, але, ну, што паробіш. Так. Вось так. І вось так. Такім чынам у нас будзе ніжні рухавік актывуецца першый, потым ідзе стадыя, дзе мы яго адчапляем. Не, у першую чаргу яно павінна адчапіцца. Так, вось 590 дельта-В. Гэта не той, каб шмат. Як вы бачыце, дарэчы, чым больш маса становіцца, ракета як бы пралічвае дельта-В, чым больш у нас маса, тым меншы рухавік як бы можа нас даць нам гэтага паскарэння, потому што больш цяжкія мы становімся. І ў выніку кожная, нягледзячы на тое, што стадыі у нас аднолькавыя, паліўныя гэтыя, атрымліваецца так, што дае ён у 2 разы менш дельта-В. Вось такая наша праблема, так што будзем... Гэта проста дадатковая стадыя, каб трошкі яшчэ дадаць яго наверх. Будзем кампенсаваць астатнія проста бустарамі дадатковымі. На Elder Kings 2 мод для Crusader Kings 3 адпраўляецца 1000. Дзякую вялікі. Збыгняў, я не вымаўляю ваши нікнеймы час ад часу. Я выбачаюся, апошнім часам нешта абляніўся зусім. Ось, на як перакладаць гульню, я гаспадар закідаваў. Добра, бяром тады бустары. Бустер тут у нас будзе просты. Гэта цвердапаліўныя бустары. Яны даюць нам літаральна... Ёсць розніца паміж двумя тупамі бустараў. Ёсць бустары, якія вадкаснае паліва, то бок яно там закісь ідзе пэўнае, і ёсць цвёрдыя. І цвёрдыя бустары, яны якраз такі маюць у сабе паліва, якое... Калі вадкія, ты можаш спыніць падачу паліва і закісі, і тады спыніцца як бы актыўнасць рухавіка, то цвёрдыя ты запаліў, і яно працуе. Проста працуе. Вось феерверк вельмі ўдалы прыклад, напрыклад. Яно проста запускаецца, гарыць, і яно пакуль не выгарыць усё паліва, яно не можа спыніцца. Там няма магчымасці, як бы... Там няма моманту падачы, як бы закісі якой-небудзь. Там проста адсутнічае такое. Яны значна прасцей, але і вельмі эфектыўныя, але не маюць нейкага мікракантролю, то бок, ну, ёсць свой велічэзны недахоп. Я зараз усё недахоп свайго дельта-В кампенсую гэтымі бустарамі. Так, у нас спачатку актывуецца гэты цвёрды бустер. Потым мы дададзім зараз яшчэ рухавікоў ось гэтых. Колькі у нас атрымліваецца дельта-В? Так. 800 толькі. А ў суме 300. Гэтага ўсё яшчэ мала. Гэтага вельмі мала. Нам, каб выйсці на арбіту Кербіна, патрэбна 3400, каб вы разумелі. Але зноў жа, у мяне зараз дельта-В разлічваецца, быццам бы я заўсёды буду знаходзіцца на паверхнасці, так? Давайте вакуумны варыянт. 3900, гэта ўсё роўна мала. 5 стадый прымання касмічнай інжынерыі. Першае адмаўленне ад драбін, гнеў на драбіны, торг з неба мусіць мець драбіны для астранаўтаў, дэпрэсія, калі бачыць, што драбіны перакрываюць люк, прыняцце, што дызайн ракеты не працуе. Ну, мы набліжаемся пакуль. Мы пакуль на першай, мне падаецца. Зараз яшчэ паглядзім на мапу. Блін, не хапае. Што нам рабіць? Рэальна, максімальна... Зараз, калі поўнасцю гэта ўсё сабраць, так? У нас атрымліваецца
4100. Гэта ўжо плюс-мінус, але гэта недастаткова. Это літаральна роўненька, то бок мы на такога тоненькага там будем пролятаць. Нам патрэбны яшчэ бустары. Нам патрэбны нашим бустарам патрэбны бустары. Давайте знізу яшчэ. Блін, гэта ракета такая доўгая будзе, кабзда. Яна будзе ўжо неустойлівая, хутчэй за ўсё, на сваім этапе. Да, о, давайте бустерам зробім бустары нахрен, реально. Глядзіце, што прыдумаў. Я такога ніколі не рабіў. Мне падаецца, гэта такая дрэнная ідэя. Гэта альбо геніальна, альбо супер дрэнная ідэя. Мы нашим бустерам зробім бустары. Глядзіце. Ось такая херня. Дзе там яшчэ? Ось ты. Цэнтр, калі ласка. Ось так. Так, ёсць. Чапіўся. Мы пачынаем са старту гэтых 5. Так. Нашыя бустары гэтай унізе, яны адвальваюцца. Вось гэтая ніжняя частка поўнасцю, так. Трэба яшчэ замацаваць гэта, дарэчы, будзе трасціся, уся халера будзе, ну, пры ўзлёце. Вось, гэты бустары у нас першыя адстрэльваюцца. Гэта нам дасць ніжняя стадыя, гэта 530 дельта-В, так. Потым усё гэта адстрэльваецца, плюс вось гэта і вось гэтая частка. Цалкам адстрэльваецца, потым запускаюцца вось гэтыя бустары. Цвёрдыя, так, вось гэтыя 4 вялікіх. І можа быць з імі яшчэ, давайте вось гэта. Рухавік вось гэта. Тады атрымаецца вось так. У нас адстрэльваюцца спачатку цвёрдыя, і потым мы прымаем рашэнне, ці патрэбна нам адстрэліць рухавік вось той, і потым мы пераходзім у касмічны ўжо палёт. Гэтага павінна нам хапіць, як выйсці на арбіту, як мінімум. Вось, каб вы разумелі, уся гэтая большая частка, 80% гэтага толькі для таго, каб на гэтай самай выйсці. Толькі на арбіту. Гульня спрошчаная версія рэальных, як бы, усяго. Ну, гэта не касмічныя веды, зусім недакладная гульня, не спадзявайцеся. Але яна, сярод гуліны, яна самая, можа, ну, такая... Тое, што адначасова не супер даставучы сімулятар, і ў той жа момант падобны на гульню, карацей, ідэальна. Вось. Ну, вось, чаму навошта гэты ракет? Чаму нельга проста залезці на месяц па драбіне? Ну, от маглі бы ўзяць ды разабрацца. Было бы ідэальна. Кайфанулі б. Так, і потым гэтая частка, каб вярнуцца. На жаль, больш чым з аднаго кербанаўта мы сабе дазволіць не можам. Я зараз адпраўлю навуку, я ўжо ўсю запіхнуў. Парашуты, я не памятаю, які калі патрэбна адчыняць. Так. Першым адчыняецца вось гэтыя жоўценькія. Яны павінны пайсці першымі. Потым адчыняюцца ўсе астатнія. Яны прыкладна адных параметраў, то бок вось гэты здаравенныя і на носе, яны аднолькавыя па параметрах сваіх. Іх мы будзем апошнюю чаргу адчыняць. Дарэчы, мне падаецца, вось гэтае лішняе. Ну, вось гэтае. Давайте, можа, іх прыбяром. Менш увагі, больш дельта-В. Але, пачакайце-ка. Колькі? 4300 будзе так дельта-В. Калі я дадам гэтыя два... Да, блин. $100 дельта-В мы губляем от парашютаў. Ну, амаль, там, 250-60 дельта-В. Гэта не той, каб гіганцкая лічба, але нам тады перезапускаць не прыйдзецца гэты палёт, таму менш верагодна, што мы будзем перезапускаць палёт. Ну, добра, давайте захаваемся. Нам патрэбна, гэта... У нас ёсць, блин... Я не ведаю, як у мяне называюцца зараз бягучыя караблі іншыя. Я, звычайна, у мяне ёсць сістэма трошкі назвы. Я называю, дзеля чаго гэты карабель быў касмічны зроблены. Мун, МК... У нас ужо нейкі быў, таму МК-2. Ну, просто МК-2. У нас дакладна быў нейкі першы, таму я адразу МК-2 яго адзначу, няхай будзе МК-2. І, ў прынцыпе, ўсё, давайте паспробуем яго запусціць. Дарэчы, Рэйф, ці верыш ты, што аднойчы пабудуюць касмічныя элеватары, улічваючы тою зацікаўленасць тэмы, 100% ты аб гэтых праводах чуў. Так,
наконт таго, ці атрымаецца, адзінай праблемай, якая перад намі стаіць, гэта выключна інжынерна-матэрыяльная праблема. Каб зрабіць касмічны ліфт, патрэбна тупа... Ну, праблема літаральна як бы інжынерная, то бок яна не тэарэтычная, мы можам зрабіць, нам просто не хапае матэрыяла, а матэрыялы паляпшаюцца. Ну, ідзе час, і мы паляпшаем матэрыялы, якія ў нас ёсць, мы знаходзім новыя сродкі, як рабіць новыя матэрыялы, як рабіць новыя штукі, каб выконваць пэўныя рэчы. Таму, у прынцыпе, і ёсць там тэарэтычныя ўжо падбіраюцца там, не памятаю, вельмі доўгія трубкі, забыўся, як яны называюцца, графітавыя, не графітавыя, нейкія іншыя. І, карацей, я ў матэрыялах не вельмі разбіраюся, але для мяне гэта выглядае ўжо па тыпу, слухайце, ну давайте просто, ну, нам не хапае адной тэхналогіі, каб зрабіць такую халеру. Праблема другая, наступная ў гэтай штукі, гэта грошы. Але па выглядзе зараз, ну, зараз мы ў тым моманце ў гісторыі, калі ліфты гэтыя могуць быць, ліфт можа быць не зроблены толькі па адной прычыне, палітычнай. Вось, ну, скажем так, мне падаецца, а галоўная праблема з імі будзе палітычная. Нават калі будуць усе тэхналогіі, гэта дарагі праект, які патрэбна падтрымала шмат краін, і пытанне, як будзе ісці гісторыя, там далей ўжо ўсё ад палітыкі залежыць. Вось, адна краіна малаверагодна можа сабе такое дазволіць. Але калі будзе пабудаваны, гэта ніводная камбінацыя гэтак самых ліфта, ну, як бы, і наколькі б танным выхад у космос не зрабілі, і наколькі танна бы не вярталіся ракеты, то ўсё роўна ліфт будзе танней. У дзесяткі разоў. Таму, мне падаецца, гэта тое, на што людзі будуць разлічваць, каб зарабляць грошы, таму што тады можна рэальна займацца здабычай рэсурсаў у космосе. Ну, просто зараз гэта як тэарэтычная просто канструкцыя, так, ёсць, а з ліфтом гэта, магчыма, просто практычна становіцца. Гэта гіганцкая колькасць рэсурсаў. Ось. І чым далей будзем мы жыць, тым больш рэсурсы будуць, скажем так, на планеце пакрыху скончвацца. Так што раней ці пазней гэтая штука адбудзецца. Касмічныя элеватары будуць працаваць на цёмнай энергіі. О, не, у самае сэрцы, якія мяне б'юць. Так. На нестабільных, на звышстабільных кавалках цёмнай энергіі, у якія можна караблём сваім утуркнуцца. Нават для США гэта занадта дарагі праект. Не, па тыпу, калі ўсе скінуцца і пабудуюць, то так, але ніводны праект ніколі не будаваўся за ўсе грошы, якія, ну, ўсе грошы, якія ёсць у краіне. Ну, можа і былі такія, але мне невядома, я, можа, не настолькі добра гісторыю ведаю. Ось. Ну, па тыпу, пабудаваць нейкую штуку, просто, каб яна была, і гэта рабіла ўся краіна. Ну, па тыпу, США можа ўсім сваім гэтым самым GDP, як ён забыўся, вупам? Не, я все зламаўся. Падчас касмічнай гонкі так і адбывалася. Так, але для гэтага патрэбна, зноў жа, гэта палітычная матывацыя. Мы ў кропцы, калі палітыка вырашыць шлях гэтых ліфтоў. Ну, літаральна, так што мы, в прынцыпе, тэхнічна, я думаю, што без праблем. Пытанне бліжэйшых, каб знайсці патрэбную тэхналогію, нам спатрэбіцца прыкладна ад 10 да прыкладна 200 гадоў, мне падаецца. Ну, вось прыкладна такі прамежак, так? Потым пытанне будаўніцтва і таннення гэтай тэхналогіі, разумееце, так? То бок нават калі яе знайдуць, яна хутчэй за ўсё будзе вельмі дарагая. Таму што калі б яна была танная, то яе бы ўжо вынайшлі. Хутчэй за ўсё. Добра, спрабуем. Гэтая халера у нас хутчэй за ўсё. Чакайце-ка. Сур'ёзна. Мы не можам зараз адправіць, у нас занадта вялікая ракета. Так. Ну, у сэнсе, па памерах яна не змяшчаецца. Што у нас не вытрымлівае? Лаунчпэд? Так. А можам яе палепшыць? У нас уже ёсць Moon MK2. Не, гэта і ёсць тая самая версія. Пачакайце-ка. Як паляпшаць? Вось цябе апгрейд. Цябе патрэбна палепшыць? Вось, у нас у нашым цэнтры гэтым будаўніцтва не змяшчаецца гэта ракета для будаўніцтва яе. Зараз палепшыўся гэты цэнтр будаўнічы, і мы можам дазволіць сабе гэтую ракету. Цудоўна, вырашылі праблему. 10-200 гадоў. Я скажу, што гэта даволі, ну, дакладна.
Ну, гэта вельмі неблага, то бок мы гаворым не пра нейкую звыштэхналогію, якая не адбудзецца ў бліжэйшыя 500 гадоў. Ну, сэнсу якой няма. Так. А нам пакуль. Гэта будзе тэставы запуск. У нас можа атрымацца не халеры. Так. Пайшло. Трошки ракета дрыжыць. Але ідзе неблага. Трэба ўжо разварочваць, але я не магу амаль разгарнуць ракету. Ёсць для гэтага адна прычына, у якой я сам паеду. Так, у нас няма ніякага кантролю над ракетай. Вось у нас чым праблема. Так, вернемся да... да збора... У нас няма аніякага спосаба кантраляваць ракету ў палёце ў атмасферы. Абсалютна ноль. Яна проста ляціць, то бок у мяне поўнасцю адсутнічаў кантролю ўвесь гэты час. А у нас яго і не будзе, я нас увіншую. Так, добра, давайте тады хаця бы стабілізатары нейкія, проста базавыя хаця бы, хоць неяк, каб яна ўтрымлівала сябе аэрадынамічна. Гэта хоць трошкі дадаць стабільнасці. Плюс яшчэ дададзім дадаткова спалучэнні, бо дрыжыць уся верхняя частка. Трэба, каб бустары стаялі больш роўна, мы губляем шмат дельта-В толькі на тым, што нероўна накіраваны бустары. Это вельмі важная халера. Где у меня? У меня есть такая конструкторская штука, структурная. Няма у меня такой технологии, якая вырашае 80% праблемы з стабільнасцю ў гульне. Блин. Ну ладно, ладно. Спробуем узлетіць на тым, што ёсць. Просто як ёсць. Колькі гадоў шукалі сіні светладыёд? Ну, вось прыкладна з такого у нас складываецца. Так что, ну, нормально. У нас лифты, я думаю, будут. Вероятность вельми высокая. Так, ракета больше стабильная. Кіраваць я ёй добра не могу. Але гэта хоць штосьці. Так. Хоть трошки я яе кантралюю. Але ўсё роўно дрэнна, калі шчыра. Нижняя частка отвалилась. Запускаем наступную стадию. Ракету разворачиваю абы як. Мы зараз амаль у некантраляваным палёце. Я зараз не буду нават кантраляваць яе, таму што не мае сэнсу. Трэба было хаця бы гіраскоп паставіць нейкі. Гэта дапамагло бы. У нас ёсць інфармацыя па гэтых самых. Мне падавалася яшчэ нейкая інфармацыя павінна быць, паліўная інфармацыя. Не, гэта не тое. Ракета прокручивается яшчэ мацней. Мне падавалася, у мяне была яшчэ дадатковая інфармацыя. Так, перагрэў. Ротацыя вельмі моцная. Калі ласка, не зачапі ракету. Ракета заваливаецца. Абсолютно не бесконтрольны палёт зараз. Спадзяюся, што мы аддрейфуем у... Так, добра. Мы ў гэтым стане зараз аддрейфуем на арбіту. Усё добра, мы пад кантролем. Зараз возьмем ось так. Добра. Цудоўна. Усё по плану. Мы зараз выйдзем на... Мы ўжо па-за межамі гэтага самага. Так, трэба неяк выправіць. Я спрабую зараз спыніць гэтую ротацыю, але гэта складана. Нас занадта моцна раскруціла. Стабілізацыя... Блін, дапамога ў стабілізацыі. Я павінен быў націснуць гэта значна раней. Я забыўся, што ёсць такая штука. Блін, я мог бы не... Я столькі дельта-В прадзяўбаў. Давайте перазапустим. Я забыўся, што ёсць стабілізатары. У мяне ж ужо больш дасведчаны пілот. І ён можа дапамагаць мне з кантролем ракеты. Не настолькі праблемна. Трэба было адразу асіст гэта ўключыць яго. Тут веды вашага пілота, яны дапамагаюць вам у гульне. То бок вы можете рабіць некаторыя рэчы, становіцца рабіць прасцей.
Зараз я што раблю? Я спрабую выйсці, максімальна нахіліць ракету ў бок, таму што нам патрэбна набраць не толькі вышыню, а яшчэ і хуткасць арбітальную, каб мы разагналіся і маглі менш ДЛТВ выкарысталі, каб выйсці на арбіту. Нам прыкладна, ну, скажем так, такі абсурдны, напрыкладны варыянт, а нам прыкладна патрэбна пад 45 градусаў узлятаць. Прыкладна. Это вельмі прыкладная лічба. Так. Спыніся раскручвацца. Ёсць. Мы раскручваемся, але не так моцна. Дапамога ў стабілізацыі рэальна дапамагае. Я зараз, выбачце, чат не читаю. Раскручваецца ўсё роўна. Амаль выбухнула. Выбухнула, штосьці выбухнула. Што выбухнула? Спадзяюся, нічога важнага не выбухнула. Я бачыў выбух. Так, нас не раскруціла. Мы вылетим на 190 километров над паверхняй. Это вельмі неблагая арбіта, вельмі неблагая. Не самая нізкая, якая можа быць. А зараз я пралічваю сабе гэты самы. Наступны манёвр. У гэтым манёвры мы павінны выйсці на арбіту. Зараз я яго падбяру. Вось такі прыкладна. І нам спатрэбіцца у самай высокай кропцы нашага палёту нам прыйдзецца знайсці, ну, паскорыцца яшчэ, але ўжо напрамку арбіты. Зараз, вось прыкладна так. Дрейфуем. Дрейфуем да моманта гэтак самага. Высокай кропкі арбіты. Не памятаю, як хутка паскараць. Былі хуткія кнопкі на гэта. Такія? Не? Не? Былі хуткія кнопкі, каб скараць і запаволіваць час. Я толькі не памятаю, якія. Ну ладно, зараз пакуль чат пачытаю, у нас у меня час трошки ёсць. Так. Хоча під контролем, понял, сябе кіраўнік цэнтра палёта, он там раскручвала яе. Ой! Блин, я націснуў клавішу. Я просто пробел націснуў, я калі махаў руками, калі я атлумачыў, як мяне раскручвала, я махаў руками і ачапіў сабе дэталь ракет. Я не ведаю, што выбухнула. Нешта выбухнула. Я бачыў выбух, але запчасткі ўсе на месцы. Спрабуем па новай. Я ачапіў сабе вельмі важны рухавік для сваёй касмічнай місіі. Пачытаў чат. Поехали. Нахіляемся. Пробуем адразу набирать. Сэнс гэтага нахілення, якая праблема? Вы жадаеце, калі, ну, ракета ўзлятае. У вас ёсць две праблемы. Першая, чым вышэй вы выберэцеся з атмасферы, тым менш супраціўлення паветра вы сустрэнеце. Таму вы жадаеце выбрацца як мага хутчэй з нізкіх слаёў атмасферы. Але у вас ёсць іншы вораг у вашай місіі. Праблема ў тым, што вам патрэбна яшчэ і ну, для таго, каб зрабіць гэта, тое, што я зараз апісаў, вам патрэбна максімальна ляцець вертыкальна, то бок, ну, проста ўверх, так? Але вы жадаеце, ваша канчатковая мэта не ў тым, каб выбрацца з гэтых слаёў атмасферы. Ваша мэта выйсці на арбіту. І таму вы атрымліваеце ў такой невялічкай пасцы. Вам патрэбна знайсці вугал, у якім вы адначасова набіраеце максімальна арбітальную хуткасць, то бок над паверхняй планеты. Пры гэтым набіраючы як мага больш высокую, ну, збіраючыся як мага вышэй. Зараз я занадта... Ой, зараз выбухнулі рухавікі. Я перагрэўся. І перагрэўся якраз такі з-за таго, што я занадта ў бок пайшоў. І, дарэчы, выправіць у мяне ўжо гэта не атрымлівалася, у мяне кантроля над апаратам амаль няма. Вось. Я быў у нізкіх слаях атмасферы занадта доўга. Мне перашкаджала паветра, і яно перагрэла маю ракету. Пробуем па новай. Таму шукаем зараз. Я зараз спецыяльна абяру нейкі, ну, там, вугал гэты. Дзесьці прыкладна. Вось такі, няхай будзе такі. Бо нам гэтае паскарэнне яшчэ і паскарацца і паскарацца. Мы зараз толькі 2000 метраў над паверхняй. Планета менш, чым Зямля, то бок, ну, гэта не сапраўдныя памеры планеты. Далёка, у 10-100 разоў, по-мойму, я магу памыляцца. Тут атмасфера знаходзіцца скончваецца на 80 кіламетрах, што таксама вельмі мала, то бок вельмі нізенька атмасфера скончваецца.
У нас, ну, планета Зямля, наколькі памятаю, 160 тонн, в 2 разы больш. Гэта гаворачы пра верхнія слаі атмасферы. Ну і плюс і яны тут даволі умысныя, гэтыя слаі, яны дакладныя нават адзначаныя на альтиметры. Пераходзім у верхнія слаі, і там амаль няма чаму грэцца. 30 километров. Колькі у нас? 240 километров. Мы зараз вельмі вертыкальна пайшлі. Гэта не вельмі ўдала, насамрэч. Гэта праблема, таму што зараз нам прыйдзецца гэта кампенсаваць манеўрам у космосе. Ой, не то. Ладно, такое нормально. Купіць. Мы хутчэй за ўсё згубім даволі шмат дельта-В толькі зараз на тым, што занадта вертыкальна пайшлі. Это дакладна гэтага самага Surviving Mars музыка? Ну, в прынцыпе, няблага. Не, просто трек добры, але я баяўся, што можа быць нешта не тое. Накіравались. О, блин, я ўсё яшчэ рухавік выкарыстоўваў. Палева працягваў. Арбітальную хуткасць, дарэчы, мы зараз губляем толькі, таму што мы зараз ідзем у самую верхнюю кропку і будзем патроху запавольвацца. Але мы дабяромся да самай верхняй кропцы, зараз паскорымся. Блин, дакладна было... ўсё, знайшоў кнопкі, як паскараць час. Праз 3 хвіліны будзе, я зараз паскору час, каб нам не чакаць 3 хвіліны да наступнага манеўра. 2 хвіліны. 1,5 хвіліны. Менш за хвіліну застаецца. Тут мы зараз запаволімся да звычайнай хуткасці і падраўняе нам траекторыю. Мы зараз, калі нічога не зробім, то мы тут і застанемся, карацей, мы нікуды не паляцім. Зараз мы актывуем бустер. Першы бёрн пайшоў. Наша мэта як мага больш дакладна разагнацца. То бок мы зараз робім паскарэнне па арбіце. Вось як мы вылецелі, мы далей паскараемся. Так. Адчапляем гэту запчастку. Актывуем наступную стадыю. Так. І запавольваем. Мы выйшлі на арбіту. І зараз трошки падкарэктуем. Усё, добра, нам хопіць гэтага. Мы зараз будзем бясконца падаць. Гэта і ёсць арбіта. Віншуе нас. Мы на арбіце. Нюансы. Колькі у нас дельта-В засталося? Я магу паглядзець, колькі ў ракете паліва яшчэ. 760 дельта-В. Гэтага мала. Нам не хопіць. Нам літаральна просто не хопіць. Я паспрабую зараз выканаць місію, але гэтага не павінна быць недастаткова. Наш месяц вось там. Да месяца пролетаць даволі проста. Так, там некалькі радыёстанцый, але базовая музыка гэта трекі, якія яшчэ хімічнымі рэчамі названы. Ага, окей. Пробуем зрабіць сабе манёвр да месяца. Это адзін з самых простых трансфераў у гульне, таму што не патрэбна рабіць аніякіх дадатковых рэчаў для гэтага. Так, не хапае трошки. І нам на апярэджванне патрэбна. Вось яна, вось ён месяц. Патрэбна зараз разлічыць нейкі такі пралёт наш, у якім мы будзем пасля пралёта вяртацца назад на зямлю. І наш ідэальны пралёт будзе вышыня занадта далёка ад яго. Усё далей, давайте знойдзем нейкую яшчэ кампрамісненькі знойдзем. $900 километров. 1000. Ну, там, 1 000 000 километров. Занадта далёка ад месяца будем пролетать. Я жадаю пролететь як мага бліжэй да яго, наадварот. Потому что я жадаю у ідэале занять данные з самага блізкай кропкі яго. Але ўсё херня атрымліваецца пакуль. Я так толькі павялічваю. Не, вось пачакайце, тут ёсць кропка нейкая пэўная. Не, ўсё роўна далёка. Можа быць яшчэ пазней і слабей.
Нешта я згубіў яго ідзею. А, яшчэ і нероўна, блин. Мне патрэбна выраўняць маю арбіту з месяцам. Так, а як без модаў-то гэта рабіць? Таму што моды вельмі дапамагаюць гэты пралік рабіць, ён вельмі марудны, вот самае выраўняць, напрыклад. У мяне быў мехджэп, па-мойму, карацей мод. Ён робіць простымі пэўныя пралікі траекторый. Вам патрэбна іх не самому падбіраць на вочка, так пакінуць. Вось, вы робіце яго дзякуючы мехджэбу, пры гэтым ён працуе не проста вы атрымліваеце сабе доступ да ўсіх паляпшэнняў. Не, яны навуковыя, то бок вы павінны іх ачыніць, у вас ёсць прагрэсія. І спачатку толькі простыя манёўры, потым усё больш складаныя і складаныя. Гэта ачмурэнны мод. Для тых, хто гуляе ў Kerbal Space Program, вы, магчыма, чулі мех-джэб па тыпу механічны GBD, калі скарочана. Вельмі круты мод. На жаль, я гуляю зараз без модаў, таму прыйдзецца зараз калупацца самастойна. Нам патрэбна змяніць нашу арбіту, бо мы неяк неўдала ў выніку знаходзімся. А ёсць інфармацыя па арбіце? Была ж інфармацыя па арбіце? Вось яна. Вітаю, Пурбай. Рэльеф, ёсць пытанне. А ты ў Занзара той у дзяцінстве гуляў з дыскам у прывадзе ці не? З дыскам, вядома. Вітаю, Нэнрэвенс. Так, выраўняем тады нашу арбіту. Так, манёвр. Дзесьці нахіленне мяне цікавіць, нахіленне маёй канчатковай арбіты. Режим маневра. Это не то. Блин, а дзесьці была інфармацыя, мяне цікавіць толькі адно. Якое нахіленне будзе у мяне, калі я скончу манёвр? Во, вось оно, знайшоў. Я, блин, настолькі даўно гэта не рабіў рукамі, што ўжо забыўся, дзе гэта знаходзіцца. Мне вельмі моды дапамагаю ў гэтым сэнсе. Так, вось так. Нахіленне у нас будзе. Я гляджу зараз у левы ніжні экран. Зараз у меня ўся гульня вось тут адбываецца. Я спрабую прапланаваць свой манёвр, у якім я выраўняюся за месяцам на адным як бы ўзроўні. Бачыце, моя арбіта зараз адрозніваецца ад месяцовай. Я прамахнуся, я буду трошки вышэй над месяцам ляцець, калі якую б я арбіту не пабудаваў, мне будзе праблемна. Вось гэта самае, можа 0,1, гэта самае маё найлепшае. Вось там. Мікра, ось. Нахіленне арбіты. Вось оно, нулевое. Цудоўна. Там будзе яшчэ 100 дельтаве. Мы столькі дельтаве прадзяўблі на гэтым палёце. Ну, можа быць, прыйдзецца перапускаць, таму што паліва не хопіць на ўсё. Ну, нічога, рызыкуем, правильно? Добра, у нас ёсць гэтая штука. Манёвр. Дзе там? Рэжым манёвра. Не тое. Праматаць до наступнага. Пачакайце-ка, я ж... Вось он, манёвр. Да яго, калі ласка, дзесьці было праматаць, не? Нельга? А чаму я не магу праматаць час? Ну ладно, просто паскоримся. Мне нічого не перашкаджае. Там просто ёсць аўтаматычны перасоўвальнік часу, каб не чакаць. Ну просто націскаеш і атрымліваеш сабе адразу же перад манёврам спыняецца. Каб такія, як я, не прапусцілі, не празявалі час, калі гэта патрэбна рабіць. Вельмі зручна. Але не працуе чамусьці. Зараз мы выраўняемся па арбіце з месяцам, каб мы не прамахнуліся міма яго, гэта будзе прасцей тады манёвр зрабіць. Але зноў жа, паліва ў нас 760 дельтаве толькі засталося. Так, манёвр праз хвіліну. Манёвр праз 40 секунд, праз 30 секунд, праз 20 секунд. Зараз мы выраўняемся перад манёврам. Ёсць. Пайшоў прожиг. Выконваем манёвр. Зусім тоненькі. Оп, ёсць, выканана.
Добра, мы выраўняліся з месяцам. Зараз мы можам выконваць як жадаем. Мы павінны будзем... Я спрабую зрабіць максімальна блізкі пралёт да месяца і сабраць навуковых даных. Мы зараз можам сабе такое дазволіць. Прыкладна туды і шукаем кропку, дзе мы будзем найбліжэйшым чынам. Не жадаю урэзацца ў яго, я жадаю быць проста паблізу. І не вылеціць нахрен. Так, нейкая там у нас вельмі адбітая траекторыя атрымліваецца. Колькі гэта 100... Так, вось так. Паспрабуем яшчэ. 30 кіламетраў над паверхняй будзе манёвр. Мы вельмі на нізенькага пройдзем. Так, 50. Ага. Потым, а як я вяртацца буду потым? А вось гэта я не падумаў. У нас там будзе некалькі пралётаў, калі я так пакіну, як ёсць, то у нас будзе некалькі пралётаў. Гэта не зусім тое, што я жадаю. Можа яшчэ... Паспрабуем праляцець перад ім. Ёсць альтэрнатыва яшчэ павінна быць. А ёмай, мы можам разагнаць сябе і выкінуць нахрен на арбіту сонейка. Вось вам і арбітальная прашча. Не, я жадаю не гэта зрабіць. Я жадаю праляцець перад ім. У гэтага пралёта занадта далёка. Ну, ёсць нейкая кропка, дзе я буду шчаслівы, а? Вось она. Была. Павінна быць... Не, зноў жа, гэта выкідвае мяне. Я спрабую зрабіць. Карацей, вы можете карыстацца... Ёсць гравітацыйная прашча. Прыём. Калі вы пралятаеце за аб'ектам, то бок, ну, калі ён наперадзе вас, ён у вас можа разагнаць сваёй гравітацыяй, вы прамахнецеся міма гэтага аб'екта і паляціце далей яшчэ хутчэй. Але вы можете скарыстацца гэтым у адваротны бок. Вы можете праляцець з таго боку, які будзе наадварот, вы будзеце ляцець перад. Вы літаральна пралятаеце перад гэтым аб'ектам і такім чынам запаволіваеце сябе. Атрымліваецца, калі вы просто падляцелі дастаткова блізка, ён як бы пацягнуў вас назад, запаволіўшы ваш рух. Гэтым я спрабую зараз карыстацца, каб сэканоміць паліва і вярнуцца назад. Вітаю, беларуская касмічная праграма. Так, яна самая. Так, я тут напаткаў пра гэткі ж выпадак, які быў у цябе. Там раяць менавіта гуляць з дыскам, бо гульня яго правярае, і калі яго няма, яна нічога табе не кажа, але перамагчы становіцца немагчыма. Вось мне падаецца, у мяне і дыск я утыркваў, так? І дыск быў дакладна, але, па-мойму, ён з самага пачатку быў трошкі пашкоджаны. Таму, можа, ён не счытваўся нармальна. Ведаеш, тады быў час таго, калі невялічкае пашкоджанне на дыску было ўжо фатальна для нейкай сістэмы бяспекі, напрыклад. Так. Добра. Як мінімум, што я магу сказаць, што з гэтым паваротам мы будзем менш паліва выкарыстоўваць для манёвра, так? Але гэта ўсё роўна ўсё нашае паліва. Што за халера? Я магу неяк зрабіць манёвр у свае жалкі 655 для ТВ? Ведаеце, няма такога пункта. Не без варыянтаў. Я не магу зрабіць манёвр настолькі танным. Нам прыйдзецца перазапускаць. Не варыянт. Старыя сістэмы абароны піратаў былі легендарныя і бязлітасныя. Так, хто памятае яшчэ, зараз можа у вас раптоўна вы пасядзееце, Star Force. Памятаеце гэтую халеру? Вось, усё, я больш нічога не буду дадаваць да гэтага. Усё. Олдскулу раптоўна так... Demon Tools, ну блин, Demon Tools, куды ж без яго. Каб не ён, мы б не жылі так добра, як жывем зараз. Это хто ведае, што такое Star Force, то ў цырку не смяецца. Ну, алкоголь 120 нанеслася. У мяне цішэй, у мяне олдскулы зводзіць так, што я зараз, блин, на гэтай цягі толькі далячу, блин, да мусяца гэтага.
Можа вось так. Я тады... О, блин. Не варыянт. Выбухае ракета. Я тады вельмі шмат ДЛТВ згубіў толькі на сваім узлёце ўверх, таму трэба перарабляць. Ну, вось гэты пачатковы манёвр, ён самы дрэнны быў у мяне. Ну, я як бы нармальна выйшаў, але згубіў шмат ДЛТВ. У ідэале мне увогуле ісці на 45 градусаў. Гэта вось ідэальны варыянт, але мне там ракета перагрываецца. Star Force мне частку маю калекцыі дыскаў, блин, просто забіў, літаральна. Дыск трошки пашкодзіўся, бывай. Гульня не толькі новыя сістэмы, у вас ваш жа дыск, які вы набылі, ён не чытаецца. І больш за тое, Star Force меў яшчэ абмежаванне часовае, каб вы ведалі. То бок дыск у вас нармальны, усё ў парадку, але Star Force патрэбна нейкая штука час ад часу па тыпу як больш новая версія, скажем так. І калі ён нейкае несупадзенне па даце просто па часу выйдзе, то Star Force просто не працуе. То бок у вас ліцэнзійны дыск, які ператвараецца ў просто кавалак пластыка. Вось ваша праблема, блин. Толькі не выбухай, ну блин. Занадта хутка рухаемся. Пры гэтым я не выкарыстоўваю, я толькі на бустэрах лячу. Я не ведаю, як мне гэта... Мне вельмі патрэбна выжыць максімум ДЛТВ з гэтага манёвра пачатковага. Каб я мінімальную колькасць яго выкарыстаў і уляцеў як мага далей. Зноў жа, арбітальная хуткасць маё ўсё зараз. Музыка з краком. Музыка ў краках гэтых на гульні, гэта просто абсалют сінема, як кажуць. Так, спрабуем зараз, я выбачаюся, я зараз не гляджу чат, спрабуем не 45 градусаў, а 50 градусаў. Каб не перагрэцца. Я спадзяюся, не перагрэемся. Праблема зараз толькі ў тым, што у нас ракета, мы ў нізкіх слаях атмасферы, мы ў верхняй не выходзім, у нас ракета просто перагрываецца і выбухае. Але нам патрэбна максімальна разагнацца, ну, наколькі можам. Так, перагрываецца. Калі ласка, паліва, скончыся. Я не магу просто гэтыя бустары... Можа адчапляць гэтыя бустары? Чакайце, штосьці выбухнула, але ўсё на месцы. І ляцім. Я думаў, гэта ўсё, але не, яшчэ ёсць. Куды мы вылецем? 190, гэта ўсё роўна далёка. Можа бустары па чарзе актывоўваць? Давайте актывуем бустары не адначасова ўсе 4. Паспрабуем зрабіць так, каб яны 2-2 актываваліся. Спачатку адна пара, потым другая. Па-іншаму зробім. Так, вы актывуецеся. Так, 1-2, зараз давай хутенька яшчэ чат пачытаем. Я з Star Force не вельмі знаёмы, ці то не меў ліцэнзіённыя дыскі, ці не трапіў у яго на момант. Ну вось, шчаслівы чалавек, карацей. Гэта была самая актуальная, самая распаўсюджаная сістэма супрацьпірацтва ў той момант. І тое, наколькі людзі незадаволены Денува, шчыра скажу, блин, херня гэта, наколькі у вас у людзей праблемы з Денува в параўнанні з тым, якая херня была з Star Force. Просто нават і блізка непараўнальная праблема. Так, у нас атрымліваецца, мне падаецца, мы зарабілі ДЛТВ толькі з-за таго, што я зараз іх раздзяліў. Так, у нас больш ДЛТВ стала. З-за таго, што мы па парадку іх адчапім, мы атрымаем сабе яшчэ дадатковыя ДЛТВ просто з паветра. Ён быў не на ўсіх дысках, здаецца, што яго самі выдаўцы не надта любілі. Ну а там, дзе ён быў, мне падаецца, у гульцоў былі ўсе маральныя правы адразу купляць піратку. Ну, я быў тым, хто набываў... Я заўсёды лічыў, што... Нягледзячы на тое, што грошай ні халеры не было, гэта насамрэч... Я лічу, што я тады памыляўся, тады мне патрэбна было піраціць больш. Я набываў тыя гульні, якія мне вельмі падабаліся, ну, па тыпу, калі я чакаў гэтую гульню, а я быў тым чалавекам, які чытаў водгукі, я газеты па гульнях набываў, віртуальнай радасці, мой лепшы сябар. І, карацей, я глядзеў агляды, я разбіраўся, цікава мне ці не цікава, і калі мне супер было цікава гульня, я набываў піратку, боже, гэта самая ліцэнзію адразу, то бок дыск ліцэнзіённы. І гэта было звычайна набыццё адно на год. Ну, по типу, одна ліцензія ў год.
спачатку. Можна на 1,5 нават. А потым я неяк уцягнуўся. Карацей, я даволі шмат грошай аддаў на гэта, на ліцэнзіі. А у мяне даволі вялікая калекцыя ліцэнзій была, і большая частка з якіх насамрэч стала бессэнсоўнымі, таму што дыскі нахрен заціраюцца і паміраюць. Вось такая вось халера ёсць. Deno працуе як драйвер і крадзе час працы ў сістэме. Гэта адразу і фрызы, і памылкі, і ўсё астатняе. Так. Але Star Force не дасць табе гульню запусціць. Набытую табой гульню. Зусім не дасць запусціць. І ты не можаш паскардзіцца і вярнуць дыск, таму што ты проста не можаш яго атрымаць. Усё. Паспрабуйце пазмагацца з гэтым. Так, дайце-ка я кліп сам пагляджу, так. То бок Star Force гэта была забойца, яна магла забіць табе гульню, твою ліцэнзію. Ты не можаш пагуляцца ў гульню, таму што ў цябе Star Force. Таму што тебе наказвае канкрэтна тое, што ты гэта. О, рэальна, прям на лінію гэтага самага на гарызонт трапіла. Прыгожы кліп. Дзякуй вялікі. Я таксама, больш за тое, некаторыя гульні я нават купляў двойчы. Напрыклад, у мяне два ліцэнзійных дыска за дарах. Ага, не халера сабе. Вініл лепш. Вініл проста бомба. Вініл жыве значна лепей. Нават ён пашкоджваецца, заціраецца, але нават і б не блізка як дыскі, і тым больш дыскі з абаронай ад піратства. Нахрен, ненавіжу тебе Star Force, усё. Так. Добра, яшчэ раз спроба. У нас зараз расшчэплены, у нас выніка атрымліваецца. 2 рухавіка пойдзе раней і потым 2 другіх пазней. У выніку мы, атрымліваецца, трошкі запаволім свой разгон, але дадзім час сабе гэтаму самому. Ну, скажем так, не настолькі хутка мы будзем разганяцца. Тым больш, што хутка, разганяцца моцна ў ніжніх слаях атмасферы дрэнна. Вы губляеце дельтаве толькі з-за гэтага. Вам перашкаджае супраціўленне паветру. Ціск паветра насамрэч не настолькі гіганцкая рэч, каб за гэта паплаціцца. Яна важная, то бок вы можете сэканоміць шмат дельтаве, але не галоўная. Вось на гэтых 2 бустерах мы зараз разгонімся як можам. Зараз трошкі дадам рухавіка яшчэ. Блін, я неправільна зрабіў. Чакайце-ка. Мне патрэбна 1 бустер, вось гэты цэнтральны, перасунуць на актывацыю разам з гэтай парай. Тады я магу ім карыстацца, каб кантраляваць ракету, бо ракета зараз будзе менш пад кантролем. Нас ратавала зараз у нашым палёце толькі тое, што мы рухаліся хутка. Кантролю над ракетай у нас няма, калі шчыра. Вось у нас няма тэхналогій на гэта зараз. Таму ракета бескантрольная, мы спрабуем узляцець з тым, што ёсць. Шпільная была б гульня на вінілах. Ну, я бы на гэта паглядзеў. Вельмі шмат вінілаў спатрэбіцца. У мяне была гэта была не ліцэнзія, гэта быў увогуле перазапісаны дыск ад сябра, то бок я там раскайпаваў 10 на 4-5 дыскаў і раскайпаваў сабе Battle for Dune. Emperor Battle for Dune. Крутая 3D-шная стратэгія, супер фацкая. Рекомендую. Дарэчы, нельга набыць зараз нідзе, увогуле нідзе. Просто не існуе краму, якой вы можете набыць Emperor Battle for Dune. Гэта гульню, якую вы хутчэй за ўсё прапусцілі, гэта адна з ачмурэннейшых стратэгій і свайго часу, і ўвогуле. Ось. Зараз, по тыпу, мне складана знайсці нешта такога ж узроўню. Так. Зараз я вярнуся да вас, чат. Спрабую выцягнуць, таму што, бачыце, я зараз бясконца націскаю улева, каб не ўпасці нахрен. Блін, я зноў пераблытаў. Калі я збяру ракету з першага раза, калі б такое было, 600, можа 800 гадзін у гэтай гульне, і я ўсё яшчэ блытаю стадыі. Так. Нам патрэбна адчапіць 2 бустера, як толькі яны скончаць працаваць, і ў мяне няма гэтай стадыі ўвогуле, то бок яны не адчапляюцца, яны будуць да самага канца вісець. Так, вось гэтыя 2 бустера, яны пойдуць вось сюды. Павінны адчапіцца. І актывуюцца потым гэтыя. Можа быць, нават давайте ў адну стадыю адчаплення і адразу старт. Можа быць, гэта дрэнная ідэя. Можа зараз яно выбухне за гэтага.
Шмат такія гульні зараз толькі ў якасці піратак і захаваліся. Ліцэнзіёнак няма, як і тых распрацоўшчыкаў выдаўцоў. Так? Abandonware красавчык. Так, і я вельмі падтрымліваю ініцыятыву GOG, гэта захаванне старых гульнян, і яны проста Abandonware, як бы яны зусім Abandonware, а ёсць гульні, якія нельга набыць, таму што выдавец сказаў, што а мы больш не будзем прадаваць такія гульні, так? Але правы на іх яны маюць. То бок Abandonware як бы захоўвае такое, ну, тое, што нікому не патрэбна, яны выдаляць. А у GOG ёсць такая штука, як захаваць гульню у тым выглядзе, як яна была, нават нягледзячы на тое, што права на яе ўсё яшчэ ёсць у выдаўца. Таму нават, ну, калі некаторыя гульні па даховай ліцэнзіі спецыяльна падпісваюцца, і раз-два яны, ну, GOG будзе змагацца да апошняга, как бы іх абараніць. Я вельмі зацікаўлены ў гэтай ініцыятыве, вельмі крутыя хлопцы, аж мурэнна. А калі гэтага Гідрапанк гулялі, ўсё прапусціл, даўно ўжо было, насамрэч. Это даволі такая, ну, альфу, мы правяралі альфу 10 паўгода таму. Это насамрэч, ну, нарэзка з даволі старога стрыма. Але весела пагулялі, мне спадабалася. Вось, Гідрапанк, для тых, хто не ведае, Гідрапанк гульня, якую зрабілі беларускія распрацоўшчыкі, ну, яна зараз яшчэ ўсё яшчэ ў працэсе працы, але выглядае яна шчыра, ну, як амаль скончаная. Вось, нават альфа гэта пацвярджае, так, багі ёсць, але гэта багі шчыра, гэта не самае важнае ў вашай працы. Вось. Так, ракету трохі разгарнем. О, можа, гэта была дрэнная ідэя. Не трэба было разворачваць ракету. Так, выраўняем. Я спаліў амаль сабе рухавік, так? Прадзяўбана. Не, давайте перазапусцім. Я шмат выкарыстаў паліва, зноў ДДВ шмат згубіў, просто ні на што. Альбо, блин, трэба было праверыць усё ж такі, можа спрацавала бы. Так. Спроба нумар 100-500. Я не ведаю, мы ўжо шмат разоў спрабуем гэту ракету запусціць. Я ўсё яшчэ ў той же самай місіі, у мяне вельмі абмежаваная колькасць гэтых самых тэхналогій, і таму гэта такая балезненная справа зараз. Мы зараз спрабуем зрабіць пралёт міма месяца. Літаральна проста пралёт і сабраць даныя з яго. У ідэале вельмі нізкі пралёт зрабіць. Гэта ідэальны наш варыянт. Мы тупа за навукай палюем зараз. Мне падаецца, мы недастаткова набіраем хуткасць. Магчыма, зараз адваротная праблема, мы проста недастаткова хуткасць набіраем. Наша ракета... Так, я калі не выкарыстоўваю так... Блин, мне патрэбны нейкі кампраміс, у мяне то занадта, то мала атрымліваецца. Я зараз буду выкарыстоўваць усё ж такі гэта самае вадкае паліва у гэтай спробе. Яно нам вельмі карыснае для касмічнага палёту, але чым лепей мы выйдзем на арбіту, тым менш нам прыйдзецца губляць яго потым для манёўраў і выкарыстання, ну, карці ўпраўлення памылак узлёта. Дарэчы, дэмка Гідрапанка ўсё яшчэ даступна. Яна там, не памятаю, дзе яна выкладзена. Спасылачка ёсць, дарэчы, у нарэзцы, у апісанні нарэзкі. Вы можете яе тут падчапіць, так што ўсё яшчэ можна пагуляць у тую ж самую альфа-версію, яна, па-моему, спакойна спампоўваецца. Старонка ў стыме, на жаль, яна яшчэ пакуль не абвяшчаюць дату рэліза. За гэтым нічога не вядома. Вось, паглядзім, як вы будуць ісці справы далей. Так, паліва вельмі хутка мы выядаем. Але ўзлёт зараз больш такі салідны атрымліваецца. Ляцім. Адчапілі? Паляцелі з гэтым. Эканомім зараз паліва. І на цвёрдых наших паліўных паляцім. Нармальна ляцім, нармальна. Мне падаецца, зараз гэта самы найлепшы ўзлёт будзе. Так, у верхнія слаі выходзім.
Што у нас увогуле па вышыні? А па апсіс ужо выходзіць за арбіту. Можам нахіляцца проста ўздоўж арбіты. Вось так. Ідзем і проста паскараемся. Набіраем сабе арбітальнай хуткасці. Максімальна колькі можам на гэтых рухавіках. Мы ўжо вылецім за межы атмасферы. Цудоўна. Цудоўна. 200 кіламетраў. Пры гэтым у нас яшчэ захавалася 1600. Гэта самы лепшы пакуль узлёт. 200 кіламетраў вышыні ў верхняй кропцы. Ёсць. Чакаем манёвра. Манёвр праз 4 хвіліны. Паскараем час. Хвіліни. 2 хвилини до маневра. Ну і зараз трапляем у максимальную высокую нашу кропку на орбите. Это апоапсис называется. Апогелий, по-моему, у советской терминологии. Вось. Так. 50 секунд до маневра. Чекаем просто. Мы будем у самой высокой кропцы нашей орбиты. І, ну, як наша орбита зараз гэта упасть назад на планету, тому не зусім мы на орбите, так? Ну, хоть за межами атмосферы. Блин, неблаго нас выкинуло так. Угу. Зараз 20 секунд. Нам для выраўнівання арбіты не той каб шмат 600 яшчэ ўйдзе. У нас усё роўна, ну у нас будзе больш, чым папярэдні раз, 10 на 300 дельтавэ. Гэта тупа мы не змянілі канструкцыю ракеты, мы просто пачалі карыстацца ёй па-іншаму. Мне не падабаецца, што мы так высока, ну, нам не патрэбна так высока быць на арбіце. Арбітаў 200 гэта да халеры. Ідэальная арбіта у нас была бы гэта самае 90 кіламетраў, 100 кіламетраў максімум. То бок мы ў 2 разы вышэй, чым мы павінны. Это ідэальная арбіта для манёвраў, таму што там менш за ўсё, нам патрэбна менш дельтавэ, каб на яе выйсці. І мы згубім менш. Так. Зараз я... Оп. Вось прыкладна так. Далей гэта манёвр у нас скончаны. Спрабуем далей у нас. А спрабуем давайте з перыапсіса, ну, з перігелія, калі каму як больш падабаецца тэрміналогія, якая. Так, там будзе 400 кіламетраў. Занадта высока мы пралецім над Мусяцам. 156. Калі я подвышу, то мы 200. Ожидаю, блин, это все равно далеко вельми. Там 200. $390. Так, а так мы паскоримся і улетим нахрен, так? Не халеры сабе. Не-не-не, гэта не варыянт. Давайте знойдзем сабе нейкі манёвр, у якім мы будем хотя бы трошки вяртацца назад. 420. Но пакуль я бачу толькі манёвры, у якіх мы улетаем нахрен увогуле на сонечную орбиту. Не, я не ожидаю так далеко вылетать, я ожидаю подзаповодиться. Я шукаю тебе.
Кропка, у якой нешта такое там было зараз. Блин, 10 мільёнаў кіламетраў над гэтым самым. Але гэта 10 можа дакруціць тут трошки. У нас засталося 900 дельта-В толькі. Нам бы ў ідэале хоць трошки дельта-В пакінуць на вяртанне. Так што гэта павінна быць вельмі ідэальны манёвр зараз. У ідэале гэта манёвр павінен быць, які нас і верне назад. Альбо мы будем тармазіць яшчэ бліжэйшыя паўгадзіны, каб вы разумелі. Ну, там можна, скажем так, сэканоміць на пралёце. Так. Толькі там 700. Так. 300. Мне цікавіць пролет у 10 прыкладна 100 километров над поверхней. Это идеальный пролет для меня будет. 200. Я могу зараз по миллиметрам там трошки маневр. А 10 был режим контроля над маневром. Докладная маневр. Вось. Вельми докладно зараз по миллиметру будет равно. Так, крок минимально зробим. Так, оп. 130. Калі дадаем яшчэ, ўжо знікае, так? Настолькі на тоненькага. 100. Наадварот больш павольна, і ўжо мы не трапляем там. І вось зноў з'яўляецца. Вельмі неўдала мы неяк будзем. Так, вось так. Трошки больш устойліва можна? Каб яно з'яўлялася, а не знікала кожны раз. 37. Я могу трошки вось так замяніць арбіту. Просто месца яе. А куды мяне выкіне? Блин, на арбіту Соніка. Не падабаецца. Не падабаецца, не жадаю улетаць на Соніка. Жадаю застацца тут. Мне потым прыйдзецца рабіць місію, якая будзе забіраць яго адтуль, разумееце? Не зусім мой варыянт. 266. Па перакладзе Disco Elysium я ўжо сёння шмат чаго агучваю, але... Дарэчы, наконт пераклада яшчэ адну рэч не сказаў сёння. Я, як мы размаўлялі ў панядзелак, я напісаў у Заум, пакуль ад іх адказа ніякага няма. І шчыра, я, калі нават сфармуляваў пытанне, я задаў максімальна простае пытанне ім наконт гэтых самых, наконт партрэтаў, дзе, ну, як бы можна знайсці. Але я разумею, што яны гэтага не ведаюць. І для гэтага ёсць простая прычына. Я спрабаваў гэта патлумачыць на стрыме, але я не змог сабраць словы для гэтага ідэальна. Ну, як бы, я і зараз не думаю, што я іх ідэальна падбяру. Але, разумееце, калі вы занимаетесь распрацоўкай гульні, вы не ведаеце, дзе вашыя файлы там, дзе будуць ляжаць. Большасць рухавікоў, якія, калі вы самі не рабілі рухавік, на якім гульня зроблена, то вы не будете ведаць, дзе што знаходзіцца. Вы просто не ведаеце гэтага, і гэта нармальна, абсалютна. Таму яны мне не могуць даць адказы на гэта, калі не пасядзяць і не разбяруцца разам са мною. Разумееце, то бок я павінен прымусіць чалавека, які хутчэй за ўсё не жадае гэтым нахрен займацца, прымусіць паглядзець разам са мною, што ж там не так. О, я знайшоў арбіту. Гэта падыходзячая арбіта. Ну што, у нас ёсць толькі адна спроба. А маневр праз 11 хвілін зараз па скорым часе будем спрабаваць. Выраўняемся прыкладна ў напрамку маневра. Дык ты правильна спрасціў пытанне, калі яны не ведаюць, яны хаця б могуць ведаць, хто ведае. Ну, я задаў максімальна простае пытанне, як і падказалі, дарэчы, ну як там размова была. Я спытаў іх, ці могуць яны мне падказаць, як мне перакласці подпісы пад партрэтамі. Гэта насамрэч адзін з прыкладна 30 месцаў, якія мяне цікавяць. Але калі яны не могуць мне партрэты, калі проста яны мне дапамогуць выбраць партрэты, гэта ўжо будзе гіганцкі прагрэс, таму што гэты партрэты мяне бесіць. Ты кожны раз адчыняеш спіс скілоў, а ў цябе там на гішпанскай. Вось, і як бы, ну, я пакуль з таго, што я сам нашукаў, я, в прынцыпе, знайшоў падобнае месца. І я збіраўся нават яшчэ ўчора паглядзець, не дабраўся, на жаль.
паглядзець, карацей, разабрацца, у чым праблема там. Ну, карацей, мне падаецца, я знайшоў патрэбнае месца. Вось. У іх ёсць, і калі я правильно зразумеў, на жаль, я калі паспрабаваў замяніць там шрифты, я зламаў гульню, таму я яшчэ не ўпэўнены, можа у меня фармат шрифтоў не той быў. Ну, карацей, я не дакалупаў тое месца. Калі я ў правільным месцы знайшоў, выбачаюся, я ўпраўляў інтэлект. Я займаўся тым, што вось гэтую разумнасць, якая квадратамі зараз паказваецца, я разбіраўся са шрифтамі, я не з партрэтамі калупаўся. Ось, таму што, ну, мала ли зауму ўсё ж такі адкажуць, я лепей займусь тым, што мне рэальна я буду займацца ў любым выпадку. І вось гэтыя шрифты, як вызначылася, хутчэй за ўсё, заум, ну, калі яны, вось у іх была версія першая на выхадзе, да The Final Cut, яны, там свой набор шрифтоў быў, альбо той же самае, але яны запакаваны былі па-іншаму. І вось яны гэты набор шрифтоў сабралі, яны, там ёсць літаральна папкі, ну, сярод асетаў ёсць асеты, якія так і адзначаны. Legacy Fonts, то бок тое, што сустарэлыя шрифты, якія яны больш не выкарыстоўваюць. Яны рэальна нідзе не выкарыстоўваюцца, у іх нават у гульне, ну, адзначана па тыпу, як яны не будуць карыстацца проста. У іх ніводны асет не спасылаецца на гэтыя шрифты. Ну, увогуле нічого ў гульне не спасылаецца. Яны проста там ёсць. Нахрен не патрэбныя, як бы. Захавалі да лепшых дзён. Так, давайте у нас зараз уважліва трэба манёвр зрабіць, бо нам патрэбна трапіць у ігольнае вушка, і гэта будзе складана. Калі што, мы паспрабуем яшчэ ДЛТВ там выкарыстаць, каб падраўняць наш скок. Але гэта вельмі на тоненькага мы ляцім зараз. Калі ласка, трапіць. Нам патрэбна трапіць з мінімальным адкланеннем у ДЛТВ. Просто з мікроадкланеннем. Микро. Давай. Мы не можем дазволіць сабе нават мікропромаха, таму што кожны 1 метр ДЛТВ гэта сотні кіламетраў. І, дарэчы, мы міма на 300 кіламетраў у арбіце. 423 у нас атрымліваецца. Не, пачакайце-ка. Гэта у нас... Мы можам яшчэ выратаваць гэта. Дададзім манёвр. Трэба толькі зразумець, што на што ўплывае. У нашым манёвры, магчыма, калі я запаволюся, то я атрымаў усё яшчэ той же самы результат. Я там не бачу. 100, так. Пробуем яшчэ бліжэй. 200, так. 200. Блин. Ну, будзе пролёт тут 400. Давайте на гэтым паспрабуем пакінуць такі манёвр, як ёсць, бо лепей мы не зробім, у нас не только шмат ДЛТВ. У нас засталося 157 ДЛТВ, хутчэй за ўсё увесь гэты ДЛТВ у нас уйдзе на тое, каб прытармазіць і, ну, карацей, паспрабаваць вярнуцца. Дык вось, ведае той, хто рабіў рухавік. Ну так, ведае той, хто рабіў рухавік. І атрымліваецца, рухавік-то рабілі не яны. Яны проста, атрымліваецца, напіхалі асеты ў прыладу, зрабілі гульню, напісалі скрипты, якія патрэбныя для выканання гэтай гульні. Але гульня потым, ты націскаеш кнопку у Unity, ты націскаеш кнопку Build, і ў цябе збіраецца гульня і распіхваецца па асетах самастойна. Час ад часу нават дубліруючы гэты же самы асет, які ты запіхнуў. В залежнасці ад таго, як ты распіхаеш сцэны, то бок яны не ведаюць. Яны літаральна не могуць не ведаць, дзе гэта знаходзіцца, і таму гэтае пытанне абсалютна не мае ніякага сэнсу. Я ўсё роўна яго задаў. Па-першае, ну, чаму не? Па-другое, можа быць, есть маленькая надзея, што яны мяне падштурхнуць куды-небудзь. Але у горшым выпадку яны пачнуць паляваць на гэты мод і забароніць яго на Nexus Mods, ну, можа быць. Я сумняваюся, што гэта адбудзецца, але, ну, усялякае бывае. Мы зараз сустранемся з месяцам. Паскараем час. Першы раз такое, электрычнасць амаль няма. Нават лампачкі ледзьве гараць. Але мадэму хапае, каб працаваць. Але ноутбуку не хапае, каб зараджацца. Што там нашы камнашчыкі нарабілі? Ні халеры сабе. Ні халеры сабе. Брутальненько.
Дарэчы, наконт за ўвесь працэс, каб вы разумелі, я знайшоў баг у Unity. Калі я пакуль я занимаўся шрифтамі, у Unity ёсць прылада ўнутраная, якую яны спачатку была модам, а потым дадалі яны як частку афіцыйную, скажем так. І справа ў тым, што я ў ёй знайшоў баг, які крашыў Unity. Я адправіў запыт у Unity на выпраўленне, і яны выправілі. Ну, гэта было яшчэ у снежні, ну, карацей, на самом пачатку на пачатку пратотипирования пераклада я пісаў Unity на выпраўленне гэтага бага. Ён не замінаў мне, ён просто можна было зламаць Unity, карацей. Праз фонд Assembler, там, по-моему, нешта такое называецца. Ось. І, карацей, яны выправілі, яны даволі актыўна. Я яшчэ думаў, это было перад Новым годам, я думаў, што яны ні халеры не будуць рэагаваць. Але не, яны літаральна баг пайшоў у апрацоўку. Яны мяне пра кожную змену статуса наконт гэтага бага паведамлялі мне, і ў выніку я сачыў за прагрэсам, было вельмі чмырана. Ось. Але праблема мінорная, ну рэальна мінорная, там як бы ты можаш у одно поле просто піхнуць, ну, любое значэнне, і калі ты яго піхаеш, у тебе крашцца увесь Unity увогуле. Так. А дзе месяц? Я павінен... Я лечу на месяц. Мне, можа, Соніка замінае, я не бачу. Але я павінен 10 месяц бачыць. Ён жа, блин, тут ёсць. Дзе ты? А дзе ён? А, ё-маё, я зразумеў. Мы не зараз з месяцам сустрэнемся. Ведаеце, што? Альбо зараз. Няўжо мы так доўга будзем там пралятаць? Месяц павінен быць ажно вось там? Гэта месяц? Месяц дзесьці абсурдна далёка, карацей. Вось, бачыце, месяц зараз за планетай увогуле. Ён там схаваўся. І ў выніку, пакуль ён там, ось зараз ён вылецеў толькі, мы настолькі павольна будзем у верхняй кропцы вісець, што мы зачэпімся за месяц. То бок мы зараз час паскорылі у гэта самае, у 1000 разоў. Месяц пакрыху набліжаецца. Я літаральна... Альбо мне спатрэбіцца 2 ратацыі? Мне 2 абарота вакол планеты спатрэбіцца, каб зачапіцца за яго. Ні халеры сабе ў манёвр. То бок вось он месяц, это наша мэта. Я такі думаю, блин, чаму яго паблізу нідзе няма? Я зараз упаду на планету, ну, з размаху ляцім. Разагналіся, і яшчэ адзін абарот. І вось зараз мы вылецім на сам месяц. Это была частка плану. Калі мы трапім у калодзеж месяца, то мы паспрабуем зрабіць наступнае. Мы там ненадоўга, але паспрабуем неяк праляцець бліжэй да яго і вылеціць назад на Кербін. У нас ўсё яшчэ ёсць трошкі паліва. Мы можам сабе дазволіць прыкладна 50-60 ДНТВ такі манёвр. Так, вось зараз мы трапляем ва ўплыў месяца. Бачыце, вось зараз яна нам перабудавала, каб было больш відавочна. Мы зараз знаходзімся вось тут. Месяц вось тут, так? Наша ніжняя кропка, мы зараз запавольваемся, нас месяц падчапляе трошкі, так? Мы можам паспрабаваць накіраваць трошкі сваю траекторыю за невялікі, як бы, ДЛТВ, адносна невялікі. Вось 30, 40, 50, 60. Гэта мой ДЛТВ. Але тады я вылечу хер ведае куды. Я магу просто запаволіцца, цікава. Добра, давайте скінем гэта. Калі я запаволюся, гэта будзе танней хутчэй за ўсё. А не, гэта занадта дорага будзе. Дарагі ДЛТВ. Што я яшчэ магу? Насамрэч не шмат. Вось гэта адхіленне ў бок, яно самае таннае. І тады у нас будзе там 170. Ну вось давайте, можа, у гэтае 50-60 якраз такі мы укладземся, і 60 ДЛТВ нам павінна хапіць
Я спадзяюся, нам хопіць. На тое, каб вярнуцца на планету. Тармажэнне, дарэчы, мы будзем тармазіць вельмі доўга. Ну, гэта вельмі доўгая місія у нас атрымаецца, але мы робім яе на рэштках тэхналогіі, літаральна на самым там мізеры, які ёсць. У нас вельмі не падыходзячыя тэхналогіі па такія місіі, якую зараз раблю, але я лезу туды, куды мяне яшчэ ніхто не пытаў нават. Так. Добра. Да манёўра. 50 секунд. Клімзіч, вітаю цябе ў суполцы. Усё распланавана, усё распланавана. 40 секунд да манёўра. Наши 60 дельтавыя уйдуць літаральна на тое, каб праляцець бліжэй. Калі мы будзем пралятаць блізка, мы актывуем усе нашы навуковыя станцыі і паспрабуем сабраць як мага больш ведаў. Дарэчы, можна ўжо адчыняць, мы што ў космосе. Нам тут нішто не перашкаджае зазірнуць. Наша мэта прывесці гэта ўсе навуковыя там паказанні тэрмометра, барометра і невядомай вадкасці нашай. Прывесці яе ўсё назад. Тады мы заробім найбольшую колькасць навукі. Можна было бы проста перадаць іх праз камунікацыі, але для таго, каб сэканоміць дельтавэ, мы забралі з сабой... Блін, дарэчы, вы ж не бачыце там одну штуку. Вы самую ачмурэнную рэч у гульні не бачыце. Вось гэты час. Дайце-ка я зараз я вам выправлю. У мяне агурок закрыты. Я толькі зараз зразумеў. Так, где там мой? Вот. Ты? Ага. Во, ідэальна. Джеб яшчэ вельмі задаволена глядзіць на кота. Вось. Вы паглядзіце на гэтага задаволенага Джеба. Так, добра. Манёвр. 30 дельтавэ. Ушло. 20 засталося. Подраўняем. 10 дельтавэ. 5. 4. 3. 1. Оп. Это павінна быць амаль тое, што мне патрэбна. 90 кіламетраў над паверхняй месяца. І гэта ідэальны пралёт. Мы вылетим, гэта нас, на жаль, гэта нас паскарае, і мы вылетим трошки высокавата для гэтага самага, для вяртання, то бок 3 мільёны кіламетраў над паверхняй. Я спадзяюся, маіх застаўшыхся 97 ДЛТВ хопіць на тое, каб затармазіць у самай верхняй кропцы і апынуцца хаця б у верхніх слаях атмасферы у гэтага самага, у планеты. Тармазіць мы будзем бліжэйшыя яшчэ 30 хвілін, мы будзем вяртацца 30 хвілін, я кажу вам. Падаецца, ўжо місія амаль выканана, але не, зараз самае складанае будзе. Вось. Добра, робім пралёт. Я паскараю час, бо ляціць мы так будзем даволі доўга. Месяц амаль не мае ніякай гравітацыі. Там мы проста міма праляцім. Это ў 100 разоў, у 1000 разоў паскораны час. Запаволіваемся назад. 400 тысяч километров. Не, 400 километров. 200 километров. Я жадаю зрабіць усе разлікі ніжэй за 100 километров. Гэта, по-моему, лічыцца нізкая арбіта над месяцам. Давайте-ка паспрабуем зараз уже нават. Высока, гэта высока лічыцца. Спадзяюся, ніжэй за 100 километров будзе лічыцца нізка. Я там амаль не бачу нічога. Паскорам трошки. Хоць бы 100 ніжэй за 100 лічылася, а? Бо тады як бы не было неабходнасці настолькі рызыкаваць. Оп. Мне нават перабудавалася не камера. Збіраем даныя, пакуль ёсць магчымасць. Усё яшчэ высока. Халера, не. Гэта ўсё не мела сэнсу. Няўжо. Можа на 90, ну хаця бы на 90. Блин, а што я магу яшчэ зрабіць? Халера. Просто там літаральна ведаў не будзе ад гэтага. Ось у чым праблема.
0. Ну, ми просто ні халер не отримаємо зараз. А чому я не можу там нічого поглядіти? Ой, у мене ще електричність скончилась? Ні, електричність не скончилась. А чому нельга провести експеримент? Гульня? Що за халера? Електричний заряд есть. Чому зникли... А? Display off. Это не натискается, заряд есть. Отчинить нічого нельга. В чому проблема? Гуля. І тільки що було. Ну, я можу... Електричний заряд есть. Я не розумію. А, я на поскоренні, ось чому. Блін. Я продёбал зараз яшчэ і момент нават паэксперыментаваць. Што яшчэ? Магу я тут сабраць хоць якую навуку? Не, ні халеры не будзе. 4 навукі за ўвесь палёт, гэта жарт. Эх, не атрымліваецца, не атрымліваецца. Блин, может быть, я занадто замахнулся з гэтай місіяй, таму што я літаральна на базовых тэхналогіях зараз спрабую гэта зрабіць. Але ж мы так блізка. Там літаральна зрабіць манёвр лепей. Яшчэ одну спробу. Яшчэ одна спроба. Паўтараем усё, што рабілі. Пробуем выйсці на максімальную хуткасць арбітальную, пры гэтым не згубіўшы як мага менш дельтавыя згубіўшы. У нас папярэдні палёт быў самы найлепшы ўвогуле з усіх дагэтуль. Мы ўпершыню нармальна праляцелі міма месяца, і нават я думаў, што гэтага будзе дастаткова, таму што я думаў, што ніжэй за 100 кіламетраў ўжо лічыцца нізкая арбіта. Може, занадто нахиляюся зараз. Так, пішло поскорення. В принципі, виглядає неблаго. Це може бути так само вельми добрий прольот. У нас есть информация по орбите? Так. 50. 60 километров апогелий. 70, 80, 90. Добра. 100 пошло. Мы цудоўна выходим. Это яшчэ лепей будет заход. Мы зараз запаволімся, мы згубім вышыню максимальную. Але мне падаецца, мы да халеры пакінулі дельта-В. Это самае найлепшае, мне падаецца. Можа, я зноў жа пакрыху узгадваю, як яе гуляць, дык і больш эфектыўна выкарыстоўваю сваё паліва. Мы выкарыстаем 800. Так, у нас 1000. У нас застанецца, у нас дагэтуль было колькі на манёвр? 900. Так, 200. Зараз у нас будзе больш за 1000. Это яшчэ лепей. Мы яшчэ больш дельта-В сэканомілі. Падаюся, мы, ну, не адхіліліся толькі моцна. Добра. Хвилина. Можно уже починать маневр. Выходим на орбиту уже.
Прыйдзецца толькі у сярэдзіне гэтай стадыі гэтага манеўра. Оп, паліва скончылася, актывавались. І больш павольна довыконваем гэты манеўр. Добра, нам хопіць. Глядзім. У прынцыпе, нахіленне арбіты ў нас ёсць. Нахіленне ёсць невялічкае. Я думаю, мы можам сабе дазволіць яго, насамрэч. Ой, ой-ой-ой, куды, Юля, хопіць. Назад, вяртай. Я нешта пацягнуў вельмі моцна. Так, вось так прыкладна і разгарнем, таму што ў нейкіх пэўных момантах мы можам далей значна. Вось, увогуле, пралёт 16 кіламетраў. А давайте я гоблін. Там проста, наколькі памятаю, на месяцы ёсць горы, якія... Ой, блин, я сарваў сабе маневр. Пралік маневра ўжо быў, а я яго сабе толькі што ламануў. Ну і ідзе ён. Зараз шукай мне. Я там такі ідэальны маневр зрабіў. 300 километров. Не. Это не тое. Это не тое. Паскараемся. 700 километров. Высоко. Мільён... Да што ты будзеш рабіць, а? Вось гэта больш падобна на праўду. 200. 70. Нас вельмі там разгарне на арбіце, але нам пофіг. В прынцыпе. Угу. Так, тут нам уже патрэбна вельмі дакладная кантроль над манёврам. Тому што 17 километров занадта нізка мы можам разбіцца. 43 километра. Я думаю, гэта яно. Я спадзяюся, там няма гары ў 40 километров, а? Таму што мінус. Мы тады разламаемся просто нахрен. Ёсць? І гэта ў прынцыпе... Так, у нас маневр нават праз 50 секунд. Это будзе наш прыдум. Нешта з кожным разам усё прасцей і прасцей. Мы ўсё лепей гэта робім. Дастаткова проста першыя нашыя вылеты ўвогуле ракета не магла ўзляцець. Гэта тая ж самая ракета, я не змяняў яе канструкцыю. Майстэрства пілатажу. Галоўнае, што джеб задаволены. Ось наша сітуацыя, галоўнае, каб джеб быў. Агурок наш быў задаволены. 27 секунд да маневра. Пачынаем маневр. Дакладнасць вельмі важна у нас. Мы трошки не трапілі. Што у нас атрымалася за нашим маневрам? Наш маневр... Мы бахнемся по паверхню. Цудоўна. Давайте-ка мы выправім гэтую сітуацыю яшчэ адним маневрам. Вось один маневр на 4 метра ў секунду. Праз 3 хвілінкі. І мы ім выправім гэтую сітуацыю. Спрабуем не бахнуцца паверхню месяца, нам толькі пралецець патрэбна. Дарэчы, засталося яшчэ 290 ДЛТВ, то бок дагэтуль у нас было 160, мы 100 плюс там 130 ДЛТВ ўсё ж таки сэканомілі у выніку. Пры гэтым манёвр наш быў не такі адбіты і доўга паралічаны, то бок мы зрабілі яго значна прасцей. Так, паскараемся. Манёвр праз 20 секунд. Яшчэ паскорюся трошки, каб хутчэй. 10 секунд.
Бягучы наш пролёт 27 кіламетраў. Будзем спадзявацца, што там няма гары ў 27 кіламетраў. І гэта павінна быць наша навуковая кампанія. Цудоўна. Ляцім. Паскараем час. Месяц мы да цябе. Мы цябе перахопім па дарозе. Так. У верхняй кропцы мы самі запаволіваемся. Таму што нас цягне гравітацыя нашай планеты. І... Вось тут там мы, бачыце, мы літаральна перад ім будзем. Мы, атрымліваецца, зараз трошкі затармазім аб яго. Мы зараз скарыстаемся яго гравітацыяй, каб ён нас запаволіў. Оп. І ў выніку мы як бы ляцім ад яго, што цікава. Але ён нас прыцягне, і мы ўпадзем назад проста. Гэта выб'е нам трошкі арбіту, на жаль. Не так удала, як хацелася б. Але галоўнае, што мы зробім патрэбны нам пралёт. Ляцім зараз да месяца. Я нічога не раблю, я проста прабую не разбіцца. На жаль, мы будзем на цёмным баку месяца, і там будзе ні халеры не бачна. Але, ну, такая у нас місія, на жаль, у нас нам зручней з таго боку аблятаць. Таму што павольней. Гэта запаволівае нашу ракету, і гэта больш надзейна, скажем так. Танна атрымліваецца. Гэта якраз такі 300 дельта-В, гэта вялікая розніца для нас. Вышыня 200 кіламетраў, 150 кіламетраў, 100 кіламетраў, і мы павінны, вось зараз мы пралетаем 50 кіламетраў. Гэта лічыцца нізкая арбіта? Калі ласка, скажы мне, што нізкая арбіта. У космосе недалёка. Ціск данные сабралі, тэмпературу збіраем. Добра, набраліся данных. Так. Пачакайце-ка. Я не тое раблю. Гэта... Забіраем гэты эксперымент з сабой. Я не тыя кнопкі націскаў. Спадзяюся, правильно ўсё зараз зрабіў. Будзем яшчэ на вышыні ў 20 кіламетраў. Дарэчы, не бачна ні халеры ўвогуле. Але гэта можа лічыцца зусім нізкай арбітай, і там могуць быць іншыя даныя, і там нам больш навукі дадуць да гэта. Навуку. Давайте рэсетнем эксперымент. Пішам даныя. Ну, не, больш мы не атрымаем значна ад гэтага. Мы ўжо пераглядаем, гэта ўсё на месцы. І кантэйнер забралі. Усё, не, нормально тады. Сабралі на навуковыя даныя. У нас, на жаль, больш іх няма, і мы маглі бы больш яшчэ атрымаць сабе, але там яшчэ больш вагі, а вагу мы сабе дазволіць не можам з нашымі тэхналогіямі, гэта кабзда. Вылятаем з задняга боку месяца, і зараз самае складанае прывесці гэта ўсё дадому. Паскараемся. Выходзім з арбіты месяца. Нават не з арбіты, а з гравітацыйнага калодзежа яго. Усё, так. У нас ёсць сувязь з цэнтрам. Я захоўваюся на квіксейф, няхай будзе. Зараз самая складаная частка місіі. Вы думалі, дагэтуль мы там доўга калупаліся? Так, зараз. У нас не так шмат дельта-В, але прыкладна за ўсяго 107, атрымліваецца 70 дельта-В, я магу 90... Я могу апынуцца блізка у верхніх слаях атмасферы планеты. Чым гэта мне карысна? У тым, што я магу толькі пераябся з 300 кіламетраў.
Тым, што я магу пачаць тармазіць аб атмасферу. На жаль, па-іншаму ніяк мы прызямліцца не можам, бо ў нас не хапае моцы рухавіка. Ну, у нас няма дельтаве, які бы мы маглі сабе дазволіць, каб проста ўзяць ды прыляцець назад. Наш дельтаве абмежаваны гэтым самым. Так, мы менш за 80 км, вы давайте 76 км. Можа, нават давайте на 60, так, 50 гэта можа занадта. Мы там перагрэемся і выбухнем. Што мы будзем зараз рабіць? Мы будзем круціцца вакол планеты, час ад часу трапляючы ў яе атмасферу, таму што мы занадта хутка будзем рухацца, у самыя верхнія слаі. І нават разражанае паветра там дазволіць нам пакрыху запаволіцца, і ў выніку мы зараз выкарыстаем 100 дельтаве, каб запаволіцца, ну, як бы трапіць у гэтую атмасферу і час ад часу запаволівацца, а потым рэшту мы выкарыстаем, каб скампенсаваць, калі мы дзесьці нешта напрыклад, занадта нізка будзем ляцець. 10 дзён да наступнага манёўра. Наш манёвр будзе, глядзіце, наша арбіта. Мы вельмі далёка пралятаем ужо, мы амаль, дзе там наша зямля, вось яна, Кербен. 10 дзён да наступнага манёўра, я паскараю час. Просто вісім у сваёй каністры на гэтым самым, у космосе. Можна яшчэ паскорыць. 9 дзён да манёўра, 8 дзён да манёўра, 7 дзён да манёўра, 6. 5 дзён засталося до конца. Ось там наш шарик, які нам патрэбна прызямліцца зараз. Апошні дзень. Запаволіваем час. 4 гадзіны. Ось там, дарэчы, месяц, які мы і прыляталі. Нам зараз вельмі асцярожненька трэба трапіць так, каб мы асцярожна лізнулі паверхню атмасферы. Это асноўная мэта зараз нашага манёвра. Дарэчы, трэба выправіць трошкі на кірунак нашай ракеты, бо мы будзем запаволівацца зараз. Агурка хоць не патрэбна карміць гэта 10 дзён. Дзякуй Богу, агуркам не патрэбны аніякія рэсурсы. Вы можете высадзіць джэба на месяцы, і ён там можа год правесці, і вы будете планаваць гэты год аперацыю па яго ратаванню, альбо проста забыць пра яго. Такое таксама бывае. Ось. Дарэчы, для даследавання, і гэта мы зараз вакол нашай толькі планеты і месяца круцімся, але для нашых даследавання поўнасцю зоркавая сістэма з сваім газавым гігантам, напрыклад, са сваім Марсам мясцовым і гэтак далей, яна, колькі у нас тут планет? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 планет, так? І кожная планета унікальная, са сваімі асаблівасцямі, і па высадцы, і гэтак далей. Яна спрабуе імітаваць нашу зоркавую сістэму, але, напрыклад, мае толькі адзін газавы гігант, Джул. Няма нейкай планеты, па-мойму, з гэтым самымі. З кругамі, як яны, з кольцамі. Вось, на жаль, такога няма. Ось. Але ўсё роўна прыгожа, тут шмат чаго можна рабіць, і вы можете будаваць базы, вы можете рэальна рабіць жылыя комплексы, якія будуць генераваць навуку дзесьці напрыклад, на Марсе. То бок вы можете каланізацыяй Марса заняцца. І там будзе што парабіць. То бок там я магу высаджвацца за кожнага касманаўта. Ну, я магу вылезці зараз за свайго касманаўта, толькі я не ўпэўнены, што мне тэхналогія на гэта ёсць. Вось. Я магу за яго вылезці ў адкрыты космас і, напрыклад, пераляцець аднаго свайго карабля да іншага, напрыклад, такое рабіць. Можна рабіць касмічную станцыю. Можна рэальна сабраць здаравенны карабель, які будзе перасоўвацца, і сам здабываць сабе паліва ў гэтай зоркавай сістэме, напрыклад, такое. Але гэта вельмі прасунутая тэхналогія. Мы зараз яшчэ нават не на ўзроўні Апалона. Нам вельмі далёка да такіх крутых рэчаў. Ось. І гэта можа заняць шмат гадзін гульні. Гульня вельмі комплексная і вялікая. Ось. А калі вы яшчэ даведаецеся пра моды ў гэтай гульні, каб да вашаму часу вольнаму, проста забудзьцеся. 50 хвілін да манёўра. Можна пабудаваць станцыю на сонечнай арбіце? Так, лёгка. Нават вельмі блізка, толькі трэба прадумаць ахалоджванне на гэтай станцыі.
Таму што ў космосе ўвогуле вялікая праблема з тым, каб адводзіць цяпло. Для гэтага ёсць тэхналогіі, дарэчы, тут. Якая праблема ў космосе? У космосе кажуць, што вельмі холодна, у космосе ніяк, у гэтым праблема. І самы просты спосаб аддаць цяпло, гэта перадаць яго, ну, аддаць гэтае цяпло, гэта яго патрэбна чамусьці перадаць, яно кудысьці павінна сыходзіць. І як вы разумееце, калі вам у твар дуе вецер, вашае цяпло лёгка забіраецца гэтым ветрам, таму што навокал ёсць газ. А ў космосе няма ні халеры, і вашае цяпло застаецца нахрен з вамі. І таму сонейка, якое на вас грэе, яно у вас працягвае грэць і грэць і грэць, і тэмпература нікуды не сыходзіць. Вы працягваеце перагравацца. Для таго, каб аддаваць гэту тэмпературу, вы павінны як бы, ну і дарэчы, пры нізкім ціскі яшчэ і выпарвацца ўсё пачынае значна хутчэй. У выніку вам патрэбна знайсці нейкі спосаб, як аддаваць гэтае цяпло у нічога. То бок літаральна хутчэй за ўсё ну, нейкія прылады для гэтага. Ёсць радыятарныя шчыты спецыяльныя, якія хітра перадаюць гэта, але хутчэй больш не аддаюць, а нават размяркоўваюць вось такое. Каб рэальна пазбавіцца ад гэтай тэмпературы, патрэбна адкінуць кавалак нагрэты. То бок перадаць у адзін нейкі аб'ект усю максімальную тэмпературу і адкінуць яго проста. Гэта адзіны спосаб нармальны. Карацей, гэта такая даволі складаная праблема. Але можна, ну, тут так, тут ёсць тэмпература, дарэчы, ну, яна ёсць ціск паветра. Можна, ну, трэба проста распланаваць сваю штуку. І, дарэчы, да сонца даволі складана трапіць. Ну, таму што вам патрэбна да халеры ДЛТВ, каб запаволіцца так, каб вы пачалі падаць на сонца. Таму, калі хочацца блізкую арбіту сонечную, блізкую, толькі я пра блізкую зараз кажу ўвогуле ўвесь час, то некая праблема. Ну і арбіта сонца, мы на арбіце сонца, ну, тэхнічна, так-то. Ну, ось, я пару дронаў ураняў на сонейка. Дронаў канкрэтна, ну, таму што кербінаў, гэта кербалоў трошкі шкада. Яны крутыя, яны зеленыя агуркі. Так, што у нас атрымліваецца? Перыапсіс 39 кіламетраў, гэта нізкавата. Так, нізкавата. А што я магу? Я магу паскорыцца, так? Трошачкі. Так, это манёврам адмяняем. Вось так будзе 63. Давайте крыху паскарэння праз 19 хвілін. Я паспрабую сябе трошкі разагнаць, каб мы не трапілі ў вельмі нізкія слаі атмасферы. А як тут кіраваннем сваім, кіраваць сваім гурком? Ім можна гуляць толькі па-за караблём? Ці можна паглядзець на інтэр'еры ракеты касмічных станцый? На жаль, кіраваць можна толькі, ну, па-за межамі, то бок унутры ніяк. Але дзесьці была камера, я зараз баюсь у яе выходзіць, бо я не памятаю, як потым з яе выйсці. Карацей, можна зазірнуць, як гэта выглядае ад вачэй увогуле кіраваць усё з кабіны, калі ёсць жаданне. Просто гэта, каб як складана. Я зараз баюся, што гэта камера... Ну, давайте, я захаваўся. Вось так гэта выглядае ад джэба. Мы глядзім зараз знутры. У нас усё, што ў нашай кабіне каністрачкі ёсць. Вось там, дарэчы, зямля, ну, кербін. Вось, розныя кабіны, вядома, па-рознаму выглядаюць. Хадзіць па гэтаму нельга, але кербінаў можна перасоўваць паміж гэтым самі. Вось, дарэчы, зараз як мне выйсці з гэтага. Я памятаю, што гэта праблема. Патрэбна ведаць клавішу для гэтага. Альбо ў наладах пошукаць. Зараз. КСП, Switch, View, Change you back to ship. Не, гэта не тое. Change view. Зараз я шукаю клавішу ў інтэрнэце. Я памятаю, што гэта праблема. Але ж даў паказаць. Так. Блін. Я нешта знаходжу, не ўсё не тое. Фокус, камера, переключэнне паміж. Так, гэта кантроль караблёў. У людзей іншая праблема. Яны кантралююць карабель не то, якім патрэбна. А я шукаю канкрэтна кнопачкі.
Блін, і тут няма ў гэтым. Ды што ж ты будзеш рабіць? Знайшоў сабе праблему. Так. Switch view out of як она, cabin атрымліваецца. Cabin CSP. Exit pilot view, ось. Усё, це. Мне чамусьці падказвалася, я просто баяўся націснуць штосьці не тое. Вельмі баяўся, таму што гэта вялікая праблема тады. Ну, я бы узяў сабе нешта адчапіў, напрыклад, там, альбо актываваў нейкі рэжым яшчэ. Так, усё, камера ў нас на месцы. Дарэчы, ну атрымліваецца, гэта клавіша за гэта адказвае. Вось каб яны пакінулі просто кнопку тут справа знізу, гэта было бы значна лепей. Добра, у нас манёвр праз 17 хвілін. 18. Паскараем час. Магчымасцяў у гульні да халеры, калі вы ўлезеце нават без модаў, калі вы ўлезеце ў моды, вы можете пашыраць сабе геймплей яшчэ гіганцкі. Я рэкамендую моды браць толькі якія, скажем так, трошкі дапамагаюць у геймплей, напрыклад, пралічванне траекторый. Зараз я ляцеў на месяц. Месяц самая простая, самая простая касмічная аперацыя. Для некаторых патрэбна, для таго, каб некаторыя пралёты рабіць, трэба як у рэальным свеце абіраць пару года альбо год, у які вы вылет робіце, таму што вы тады патраціце менш дельта-В. І вось з-за гэтага ёсць спецыяльная той жа міг-джэп, вельмі рэкамендую як мод. Ён якраз такі дазваляе вам гэтае акно вылета абраць без неабходнасці рабіць дадатковыя суперпралікі, як сачыць за рухам нябесных цел. Вось тут нічога гэтага не патрэбна. Ён зробіць за вас, вы просто абіраеце самае зручнае для вас акно і паляцелі, скажем так. Плюс дапамагае трошкі асіста пры ўзлёце пасадцы. Ну, пры ўзлёце ў асноўным. Пры пасадцы, дарэчы, таксама. Блін, колькі мы? 85 кіламетраў. Ладно, мы занадта высока зараз на арбіце. Мне падаецца, мне адбалансаваць... Я занадта высока на арбіце, мне адбалансаваць ідэальна свой манёвр не атрымаецца просто з таго, што мне рухавік занадта моцны. Усё, 64 километра, идеально. Мы пролетим. Так, а ці можна, як чалавецтва, засраць усю околяземную арбіту касмічным смеццем? Так, можна. І пару разоў... Гэта... Глядзіце, якая справа. Нават калі шмат рэчаў на арбіце, ударыцца аб штосьці малаверагодна. Просто таму, што космос... Мы кажам пра гіганцкія памеры, але, нават калі у мяне тут 1000 аб'ектаў будзе, дарэчы, у гульні ёсць налада. Яна па замаўчанню пакідае смецце 250 аб'ектаў, смецця. І пры гэтым, аб'ектам лічыцца, напрыклад, цэлая ракета. Яна адзін кавалак смецця. Вось, калі яна цэлым кавалкам ідзе, а не групай, напрыклад, 4 бустера, якія вы адстрэлілі, яны будуць лічыцца 4 кавалкамі. Толькі калі яны аб'яднаныя ў адзін аб'ект, толькі тады яна будзе лічыцца так. Вось. І, карацей, вы, можете так сапраўды засраць. І ёсць верагодна, што вы бахнецеся аб адну з такіх запчастак, але са мной гэтага ніколі не адбывалася. Вось, ні разу. Там, разумееце, калі я жадаю трапіць у нейкі кавалак, вам спатрэбіцца шмат сіл, каб забраць з гэтага кавалка свайго кербанаўта, якога вы там забылі. Альбо у вас не атрымалася... У нас зараз можа атрымацца неўдалая аперацыя па вяртанню джэба, і ў выніку нам прыйдзецца рабіць яшчэ аперацыю, дадатковую ракету, якая будзе яго забіраць. У мяне такое было не раз. Таму што я не разлічыў паліва, але аперацыя была амаль зроблена. Я, дарэчы, у пэўны момант зрабіў нават спецыяльны шаттл, які забіраў кербанаўтаў з арбіты, калі ў мяне не атрымлівалася нармальна іх, самому забраць. Гэты шаттл мог самастойна поўнасцю зляцець у атмасферы, выйсці ў знешнія слаі атмасферы, пераключыцца на іншыя рухавікі, прыстыкавацца да іншага карабля, да іншай ракеты, забраць яго, нават калі ў яго скафандра там няма альбо нічога такога, і забірае яго, і ён прызямляецца спакойна. Там без не скафандра пытання, а па тыпу, калі ў яго паліва няма ў скафандры, там паліва ёсць у яго асабістае, яно можа скончыцца за місію. Калі паліва ў скафандры няма, ён не можа сам дабрацца да гэтага шаттла, то шаттл можа яшчэ прыстыкоўвацца і чапляцца за гэтыя ракеты сам. Я, звычайна, кожнай ракете рабіў станцыю дока, каб можна было забраць, забіраць кербінаў. Альбо рабіць станцыі ў космосе. Вельмі зручная рэч для стыкоўкі. Вось, паскораны час у 1000 разоў. Мы зараз будзем рабіць шмат ратацыі вакол зямлі. Гэта будзе шмат падходаў.
Трэба прасажыць, каб першы быў удалы. Час паскораны ўжо ў 10 000 разоў. Нават з гэтым мы ляцім і ляцім. Кожны раз, калі мы будзем залетаць у атмасферу, зараз мы давайте запаволімся, хоць трошкі. Наша хуткасць просто гіганцкая будзе. Пры набліжэнні да планеты мы ў верхніх слаях атмасферы будзем рухацца з такой хуткасцю, што наша ракета можа перагрэцца і выбухнуць. Вось, гэта наш галоўны вораг. Але тым, што мы будзем карыстацца тым, што мы будзем залятаць і вылетаць, ну, як бы, да планеты. Вось у нас ідзе паскарэнне, вось тут наша хуткасць, дарэчы, на нашым шарыку. Арбітальная хуткасць расце зараз. Ужо 1000 метраў у секунду. Чым бліжэй, тым яна вышэй. Я не памятаю, якая нармальная будзе, ну, для таго, каб нам нармальна было прайсці атмасферу. Як жа добра, што я дадатковы парашут паставіў. Яна нам спатрэбіцца, думаю. Хутчэй за ўсё, мы рэшту нашага паліва выкарыстаем у самым канцы, каб запаволіць яшчэ дадаткова. Альбо неяк яшчэ манёвр нейкі зрабіць, калі ўсё пойдзе не так. Мы зараз 170 кіламетраў над паверхняй, атмасфера пачынаецца 80 кіламетраў. Там уже пачнецца ціск, і мы пачнем запавольвацца аб яе. Наша карысць якраз такі. Дарэчы, яшчэ вельмі круты мод адзін, які дадае эмбіент святло да змрочнага боку планеты. Быццам бы тут ёсць гарады, і ў нас трошкі ракету лепей бачна, таму што зараз мы чорная і чорная. Але, на жаль, я без модаў гуляю зараз. Я на новым камп'ютары яшчэ не ўсталяваў. Там прылада патрэбна для модаў, свая асаблівая, толькі для КСП выкарыстоўваецца, і там свае нюансы. Дарэчы, яшчэ раптоўны факт, які вам нахрен не патрэбны. Гэта самы Kerbal Space Program зроблены на Unity, на том же самым рухавіку, на якім зроблены Disc Elysium. Калі вам гэта было калісьці цікава. Так. 70, вось оно, мы вайшлі ў... пачакайце, 70, я памыляюся, 70 кіламетраў гэта атмасфера, не 80. Я ўжо забыўся. Мы будзем пралятаць, колькі ў нас? 43? Не, ўсё нормально. 64 кіламетры гэта наша самая верхняя кропка у пралёце. Зараз мы на мільёны і мільёны кіламетраў ўжо скрачаем сваю арбіту. Там хутенька сотні тысяч кіламетраў. Не сотні тысяч кіламетраў. 100 кіламетраў упала, яшчэ 100 кіламетраў. Вельмі бачна, як падае, і абарот ужо будзе вакол планеты не за што там 9-10 дзён, ён будзе за 7 дзён, напрыклад. Вельмі значна хутчэй, значна хутчэй. Некалькі такіх абаротаў, і мы ўжо выйдзем, в прынцыпе, у адэкватную хуткасць. Нават. Ну, як некалькі. Насамрэч, чым менш наша хуткасць, тым менш мы запавольваемся. Як бы нам прыйдзецца паглыбляцца ўсё глыбей і глыбей у атмасферу ляцець. Можа быць, я выкарыстаю нават свой Delta V дзеля таго, каб запаволіць сябе ў атмасферы. Ну, скажем так, не запаволіць у атмасферы, а даць сабе магчымасць правесці як мага больш часу ў атмасферы. Усё, можам паскарацца. Мы вылецелі з атмасферы. Робім яшчэ адзін праварот. Наш абарот. Мы дзесьці 1000 кіламетраў у арбіце згубілі. То бок, ну, у верхняй кропцы. Кілометраў, я зараз там вельмі паскорыў. Калі што, гэтая місія ўжо займае 35 дзён. То бок, і ў асноўным з гэтых 35 дзён мы вяртаемся назад. Большую частку часу. Ужо. Даляцелі мы там за не вельмі важную колькасць. Можа, за пару дзён. Ну, не, там 10-3-4 дні мы ляцелі да месяца. Яшчэ 1000 мы згубілі кіламетраў у арбіце. Зараз нават 2000. Это можа быць не вельмі эфектыўна. Можа, варта ўсё ж такі... Я не бачу, каб мы нагрываліся, мы не максімальна выкарыстоўваем сваю ракету для гэтага. Ну, то бок, яна можа вытрымаць значна больш.
Не, там нешта нейкі кавалак нагрываецца, я бачу. Один. Ну добра, няхай нагрываецца, я не вельмі бачу, каб яго там перагрэвы нейкія пэўныя былі. З гэтым, дарэчы, мы можам і без аніякай дельтавыя сесці. То бок, ну, вось гэтага дастаткова. То бок, можам проста круціць доўга. Я мог бы адстрэліць частку ракеты, якая з палівам, але зноў жа, гэта дадатковы кантроль, і на выпадак, калі нешта пойдзе зусім не так, у нас ёсць дадатковы яшчэ дельтавы, які можам выкарыстаць, напрыклад, для таго, каб запаволіць сабе ў крытычнай сітуацыі. Скараем. Яшчэ пройдзе 47 дзён ужо місіі. Так. 34 тысячи кіламетраў гэта наша самая высокая кропка нашай арбіты, і яна якраз такі зніжаецца. З гэтымі заходамі я запаволіваю сябе, і зніжаецца якраз такі самая верхняя кропка ў гэты момант. Я знізіў яе з 42 тысяч, то бок мы 10 тысяч ужо амаль запаволілі. Так. Я думаю, трэба будзе запаволіцца ў верхняй кропцы. Так, вылецелі? Не, яшчэ не вылецелі, вы зараз вылецелі. Так. Можа быць, запаволімся яшчэ. Выкарыстаем трошки дельта-В. У нас яго 174, правильно? Можа быць, ёсць два варыянты, як мы можам выкарыстаць наше дельта-В. Мы можам затормозить у ніжняй кропцы, таким чынам нам менш абаротаў прыйдзецца рабіць. Так? І гэта ўжо няблага вельмі. Давайте захаваемся у першую чаргу. Рызыкнём. І я паспрабую затормозить у ніжняй кропцы. Літаральна просто у самую ніжнюю кропку пойдзем. І там максімальна нашу дельта-В спалім. Вось такая моя прапанова. Дурная, можа быць, але такая прапанова. Так, я возьму нижнюю кропку самую. И у ёй, ось тут яна у нас будзе, запавольваем на 100, на вот пролік у нас будзе, мы прыкладна можем прыкінуць, што атрымаецца. 174, так? Ну, дарэчы, гэтага будзе недастаткова, каб нам... Ну, гэта скараціць нам арбіту вельмі, але ў той жа момант гэта не нешта змяняе значна. Мы можам гэтага ж дачакацца, просто дачакацца. Як наконт таго, каб запаволіцца ў самай верхняй кропцы? Так, можа тут? Так, вось тут у нас будзе больш кантролю. Я паспрабую пайсці ў больш глыбокія слаі атмасферы, каб запавольвацца яшчэ хутчэй. Гэта патрабуе мінімальнага дельта-В, але мы паскорым працэс. Хоць і больш падвысім рызыкі. Ой. Так, патрэбна асістанс. Так. Праз 23 хвіліны гэты манёвр будзе. Ён мікраманёвр, насамрэч, там не вельмі значна. Мы трошкі запаволімся тут за ўсяго 2 дельта-В, але трапім у больш глыбокія слаі атмасферы. 20 хвілін. Десять хвілін да манёвра. Самае жудаснае, што можа у нас адбыцца ў нашых манёврах, гэта мы сутыкнемся з месяцам. Ведаеце? То бок мы будзем рабіць розныя аперацыі, і потым мы такія, хопа, і месяц такі нас просто выкідвае на арбіту сонейка, і да свідос просто. Так. Ёсць. Выканана. Самая ніжняя кропка зараз у нас 56 километров. А давайте яшчэ трошки. Невялікі. 52. 50. 46. Ух, я рызыкоўны. Пагнали. Ну, полетели. Зараз у нас пачне перагравацца. Зараз мы будем выкарыстоўваць на максимум наш корпус. Я спадзяюся, мы не перагрэемся, не выбухнем. Я захаваўся перад гэтым, там нормально.
Мы ў атмасферы. Асістант спецыяльна выключаны, зараз будзе нашу ракету коўзаць як пашчасціць. Я не жадаю, каб электрычнасць уходзіла з ракеты зараз. Бачу, нагрываецца адзін кавалак. Гэта хутчэй за ўсё абляцоўны шчыт, дарэчы. Там. Подсвечивается. Так, бачите, ракета чырвоненькім пакрываецца. Оп. Мы ў больш плотных слаях атмасферы. Мы тут, насамрэч, толькі кранаем, яны трошкі платней, яны не суперплотныя слаі. Праблема ў тым, што мы на такой высокай хуткасці 3000 метраў у секунду мы рухаемся. Таму мы атрымліваем вось такі след за сабою. Гледзячы на тое, што мы як бы трошкі толькі кранаем, насамрэч. Тут не такая плотная атмасфера. Затое, наша арбіта дальняя нават візуальна скарачаецца. 17-16 тысяч кіламетраў, 15 тысяч кіламетраў, 14. То бок там мы 10 за 2 абароты зняли, а зараз мы шмат іх здымаем. Галоўна не перагрэцца, не выбухнуць. Гэта адзіная наша праблема. Мы на мяжы. У нас амаль перагрываецца запчасткі. Калі вось гэтая палоска на запчастцы дасягне максимума, яна выбухне. Это мінус запчастка. Я спецыяльна даю зараз некая асістанца, і ракета трошкі яна носіцца як, ну, просто круціцца і нестабільная. Гэта зроблена наўмысна, таму што так яна дазваляе ёй хоць трошкі круціцца і трошкі абагрывацца не толькі ў адным месцы і яшчэ і запаволівацца хутчэй. Для нас вельмі... Дарэчы, можна пабачыць, ужо 6000 кіламетраў. Мы з 40, там, 33, напрыклад, тысяч кіламетраў, мы апусціліся да 6. Мы амаль 20 тысяч кіламетраў скокнули зараз за адзін такі рызыкоўны пралёт. Але хуткасць усё роўна такая, што нас выкідвае далей на, ну, з атмасферы, і мы праляцім і яшчэ пару абаротаў такіх зробім. Спадзяюся, страйкаў мне за музыку ўсё ж такі гэтага самага Surviving Mars не накідаюць? Не павінна, спадзяюся. Ўсё ж такі гульня, можа, яны не зразумеюць, што я праігрываю у гэтым Kerbal Space Program. Так, пралёт зараз быў вельмі хуткі, нас не настолькі доўгі абарот. У нас абарот замест 10 дзён зараз ужо 1 дзень па арбіце ідзе. Улятаем зноў у атмасферу. І зараз зноў усё чырвонае будзе. Вось. Дарэчы, ну, пакуль мы тут гарым, я вам раскажу яшчэ, што можна ў гульне рабіць. У гульне можна будаваць роботаў, ну, то бок дроны, не дроны, як яны ж. Зонды, нават патрэбна рабіць іх, таму што яны дазваляюць вам праводзіць камунікацыю да вашай галоўнай планеты. Вы можете перадаваць навуку не толькі Вось зараз я вязу гэтыя веды назад, літаральна. Гэта вельмі складаная місія сама па сабе. А самае простае гэта проста перадаваць іх праз, ну, перадатчык, праз антэну. На жаль, у мяне добрых тэхналогій на гэта няма, але антэна ловіць не бясконца. Вам патрэбна цэлую сістэму спутнікаў зрабіць, каб далёка дабівала. Ну, то бок яны будуць і па ланцужку перадаваць інфармацыю адзін ад аднаго. І чым вышэй тэхналогіі, тым больш можа быць дыстанцыя паміж гэтымі спутнікамі, каб яны працавалі. Напрыклад, зараз Джэп уваходзіць у атмасферу і не мае ніякай сувязі з цэнтрам, таму што яму перашкаджае тупа вось гэтая, ну, арэол вогненны гэты. Ён збівае, ніякай сувязі з цэнтрам няма. Ды і, калі шчыра, так-то ў нас і антэны няма для таго, каб з цэнтрам размаўляць, таму я бы не вельмі клапаціўся на гэта. Вось. Можна рабіць ровары і катацца. Можна рабіць самалёты, можна рабіць камбінацыі, ну, усяго. То бок вы можете зрабіць ракету, з якой вылятае самалёт, а потым з гэтага самалёта выпадае ровар. Калі ласка. Калі жадаеце, можете рабіць. Гульня не абмяжоўвае вас у тым, якая інжынерная думка вам прыйдзе ў галаву. На жаль, я абмежаваны тэхналогіямі і неяк абсурдная сітуацыя я не магу вам паказаць там супер-пупер тэхналогіі. Да і нават калі вы далёка забіраецеся, вы спрабуеце быць практычным. Ну, як мага прасцей ўсё зрабіць. Вось. Таму што чым больш частак у ракеты, тым больш шансаў, што нешта зламаецца. У пэўны момант рухавік гульні ўжо ўвогуле сам трошкі такі
Слухай, ты мог бы, калі ласка, не вось гэтую 1000 дэталяў выкарыстаць, а хаця бы, ну, там, 900. Ось, так што там ёсць свае складанасці. Так, мы запаволіліся яшчэ, і мы ўжо выходзім на увогуле даволі адэкватную арбіту. 3000, менш за 3000 ўжо кіламетраў, 9800. Запаволіваемся, працягваем. Гарэць нам яшчэ даволі доўга, калі шчыра. Ну, вось, чым ніжэй мы па арбіце, тым, ну, як бы, павольней, складаней, як бы, атрымаць сабе, збіць гэты дельтавы. На Hollow Knight адпраўляецца 9500. Дайце-ка пагляджу одну штуку. Мне цікава, што ў нас увогуле з галасаваннем, як у нас справы. Заўтра у нас скончваецца галасаванне. Таму мы можам зараз паглядзець, прыкладна прыкінуць, у каго якія шансы. На першым месцы Broken Sword 1. Ну, яна ўжо ёсць, ужо праверана, і там мы будзем гуляць у рэмастар першай часткі, якая выйшла ў 96-м годзе. На гэту гульню ўжо быў рэмастар, ну, там, свой, як бы, там, Director's Cut, які выйшаў у 2009 годзе, але ён трошкі падзамяніў гульню. Новы рэмастар, які папярэдняга года, ён, насамрэч, ідзе да каранёў гэтай гульні, да 96-го года і адаптуе якраз такі гульню 96-го года. Герой эмоцыі магіі 4 на другім месцы 37100, на третьем месцы Devil May Cry 5 з 31000, Warcraft Adventures у нас на четвертом месцы, а легенды Эйзенвальда замыкаюць топ-5 з 23600. Гледзячы ўвогуле на наше галасаванне, спіс у нас даволі вялікі, і у нас даволі такое павольнае, як бы у нас няма такога, што топ-5 вельмі моцна адрозніваецца ад топ-6 і топ-7, то бок, ну, топ-10 увогуле замыкаецца 20 000, то бок, гэта невялічкая розніца, таму наши шансы таго, што пралезе нешта у топ-1, даволі высокія, калі хтось на запасе балаў ёсць верагоднасць скока пэўнага. Напрыклад, той же Hollow Knight, які мы ўжо гулялі, ён ужо дабраўся да 20 000 і 10 знаходзіцца ў топ-10. Раз, 3, 4, 5, раз, 2, 3, 4, 5. Літаральна 11 месца, але ён дзеліць гэтае 11 месца 20 000 з Costume Quest, Baldur's Gate першым і Hollow Knight, то бок яны усе разам там сядзяць. Ось, плюс, дзякуючы стрымам дадатковым па аўторкам, на якіх мы абіраем гульню, якая, ну, проста у рулетцы выпадзе, нават у гулін, якія дзесьці далёка ў хвасце гэтым, яны ўсё роўна маюць шанец. І, дарэчы, як кажу, усё даволі выраўнялася. У нас няма такога... Раней было даволі моцна, бачна было, якую гульню актыўна прасоўваць, а якая, ну, менш актыўна атрымліваецца. І розніца гэтая была значна больш. Зараз яна ўсё трошкі падвыраўнялася. Зноў вяртаемся ў атмасферу. Джеб задаволены справа знизу. Самы шчаслівы агурок на дзікім захадзе. Так. 50 кіламетраў. Зараз самая ніжняя кропка нашага пралёту, нашай арбіты, гэта 45 кіламетраў, але мы яе таксама губляем. З чым мы зараз рызыкуем і балансуем? Нам нельга занадта глыбока заходзіць у атмасферу, таму што там будзе больш высокі ціск, больш высокая верагоднасць перагрэцца і разбіцца. Пры гэтым, калі ў нас занадта нізкая будзе арбіта, вось гэтая, то мы на вельмі высокай хуткасці трапім у гэты ніжні слой, мы выбухнем, і пры гэтым мы яшчэ і губляем вышыню вось гэтай ніжняй кропцы, таксама, як вы можете побачыць злева знізу, лічбы, якія кажуць нам аб тым, дзе наша высокая ніжняя кропка арбіты. Вось. І гэтыя 45 кіламетраў, яно пакрыху запавольваецца, мы іх таксама губляем. Чым больш мы запаволімся, тым больш мы будзем губляць у ніжняй кропцы, і тым хутчэй будзем трапляць у ніжнія слаі атмасферы. Для таго, кароткая версія для тых, хто не зразумеў, пра што я ўвогуле і куды я вяду, давайте не выбухнем, давайте не выбухнем і занадта хутка не войдзем у атмасферу. Вось гэта наша галоўная мэта. Бо чым хутчэй мы заходзім у атмасферу, тым хутчэй мы як бы запавольваемся, менш часу на гэта губляем, але і рызыкуем больш. Так. Паелі ўжо на 1000 кіламетраў.
Ну і ўвогуле абарот у нашай арбіты ўжо не 10 дзён, а ўсяго 1 гадзіна, што значна больш камфортней. Вылетаем зноў з атмасферы. Перагрэў, дарэчы, стабільны. Мы не вельмі рызыкоўна перагрываемся, але зноў жа сітуацыя пакуль не крытычная. Я думаю, я зараз захаваюся, калі мы вылецем з атмасферы, пралецем трошкі далей, я захаваюся яшчэ раз. Бо мне падаецца, зараз мы пакрыху набліжаемся да крытычных рызыкаў, там, дзе я менш і менш магу выправіць. Чым вышэй мы на арбіце можам быць, тым лягчэй нам менш дельтаве патрэбна, каб выправляць нашы памылкі. Зараз жа мы ўжо у самых апошніх, не апошніх, а блізка ўжо да канца гэтых віткоў. І гэта кожная змена арбіты будзе каштаваць нам больш і больш дельтаве з кожным разам, з кожным абаротам. Якога у нас так не шмат. Апошняя рэшта ўжо ракеты. І, насамрэч, 168 дельтаве гэта не блага, але каб вы разумелі, наша хуткасць на арбіце зараз 2900, і зараз будзе расці яшчэ, дарэчы, 3000 метраў у секунду. Каб кампенсаваць гэтыя 3000 метраў у секунду, мне патрэбна 3000 дельтаве, то бок 3000 хуткасці, так? А яно адзін да аднаго працуе, так? Вось яна мая хуткасць, мне патрэбна столькі-то паліва, каб адваротна у мінус пайсці па ёй, альбо наадварот паскорыцца, так? І атрымліваецца, каб гэтую хуткасць мне скампенсаваць, мне патрэбна 3000, з якіх ёсць у мяне максімум 160. Таму, мы і тармазім зараз аб атмасферу, замест таго, каб спрабаваць тармазнуць проста з тым палівам, якое засталося. Яно скончыцца імгненна для маіх мэтаў. Так, запаволіваемся. Арбітальная хуткасць, дарэчы, не гледзячы на тое, што мы павінны зараз паскарацца, яна наадварот падае. То бок мы насамрэч запаволіваемся. Гэта сапраўдна бачна ўжо эфект. І гэта цудоўна. Ужо не 3, дарэчы, вось, тое, што я казаў, 3000 у нас было, там 3100, калі мы першыя віткі рабілі. Зараз хуткасць 2800 у самай хуткай кропцы. І атрымліваецца, што мы скінулі 10300 дельтаве проста за атмасфернае тармажэнне. Увогуле планы. Заўтра я яшчэ не ўпэўнены, ва што мы будзем гуляць. Я зараз раблю, я час ад часу, можа хтосьці заўважыў, я нараблю наступную прыкладна цыкл з гульнямі. Мы гуляем нешта вялікае, доўгае, сюжэтнае, якое мы праходзім ад пачатку да канца. Пры гэтым, каб, зноў жа, тым, каму можа не падабаецца такая гульня, якую мы гуляем, альбо спрабую пазбегнуць спойлераў, яны будуць, прапускаць спецыяльна гэтыя стрымы, і я гэта разумею. Таму у нас ёсць аўторкавыя стрымы і пятнічныя стрымы, таму заўсёды ёсць што паглядзець. Пры гэтым, калі мы скончваем сюжэтную нейкую вялікую гульню, ёсць мелкія пэўныя гульні, да якіх я вяртаюся час ад часу, і, ведаеце, проста, скажем так, для разнастайнасці штосьці можна патыркаць, да чаго я потым не буду вяртацца, напрыклад, даволі доўга. Прыклад, Kerbal Space Program. Гэтая гульня, у яе можна ўкінуць гіганцкую колькасць гадзін, і гуляць толькі ў яе, насамрэч. І я кажу, я не ведаю, у мяне абсурдная колькасць гадзін у Kerbal Space Program, не трэба столькі ў гульню гуляць увогуле. Вось. Дык вось, наступная гульня, якая вялікая па памерах, я планую Alan Wake 2. Ужо прайшоў пэўны час ад рэліза, і я толькі зараз да яе дабяруся, нарэшце. Далёка не на самым хайпе гуляю, я спецыяльна пазбягаў усіх спойлераў. Я гуляў першую частку. Гэта было тады, калі яна выйшла, калі першая частка выходзіла. Я спрабаваў перапрайсці першую частку, але зразумеў, што я ведаю сюжэт, асноўныя галоўныя сюжэтныя твісты, і мне ўжо не настолькі цікава.
Таму вось атрымліваецца, што пачнем мы Алана Вейка дзесьці, можа быць, я сумняваюся, што заўтра, я жадаю заўтра яшчэ пакінуць дзень на штосьці, у мяне ёсць кандыдат на заўтра, таксама з космосам звязаны, у нас сёння тыдзень космоса такі. Вось, ну дарэчы, яшчэ і Андрамеда ўвогуле трапна, касмічны тыдзень у нас атрымаўся. Ёсць адна гульня, якую я не гуляў, я набыў яе па зніжках вось гэтых весенніх. Вось, і я даўно трымаецца ў маім, я трымалася ў маім вішле даволі доўга, вішлісце, выбачаюся, уже не вымаўляю словы. Я трымалася ў маім вішлісце ўжо доўгі час. Яна не тое, каб супер нешта надзвычайнае і ачмурэннае, я сам не ўпэўнены наконт яе. Я жадаю яе паспрабаваць, і яна танна мне засталася, таму я паспрабую. Гульня Space Haven. Пра выжыванне на караблі. Гэта такі, па выглядзе, гэта RimWorld, я толькі па выглядзе кажу. Гэта RimWorld сумяшчоны з Faster Than Light, для тых, хто ведае. У адным камплекце. То бок RimWorld на караблі, які вы дабудоўваеце і выжываеце невялічкім караблём калоніяй. Як вы яго пабудуеце, так і будзе. Пры гэтым на вас час часу нападаюць. Вось. Прыкладна вось такое у мяне ўражанне ад гульні, таму мяне зацікавіла, бо я спасылаюся на тыя гульні, які мне падабаюцца, і яна ў раннім доступе, яна можа быць нязграбная, яна даволі доўга ў раннім доступе, распрацоўваецца даволі павольна, я сачу за ёй. Але і зараз на зніжках даволі танна. У выніку вырашыў набыць і паглядзець, што за яна. Так што, можа быць, заўтра зацэнім, што там як. Alan Wake другі будзе ўжо на наступным тыдні. Можа быць, нават з панядзелка адразу. Пачнём яго. Так. Мы улятаем зноў у атмасферу. Наша ніжняя кропка ўжо 44 кіламетры. Яна не тое, каб моцна падае, і гэта добра. Я жадаю, каб яна засталася на гэтым узроўні як мага даўжэй. Але чым ніжэй наша арбіта, тым больш часу мы праводзім у атмасферы. Я маю на ўвазе ўвогуле наша арбіта, нават верхняя кропка, калі падае. Кола мае такую асаблівасць, што яно становіцца вужэй у радыусе, і як бы мы больш часу проста праводзім у гэтай атмасферы. І чым даўжэй мы ў атмасферы, тым больш мы запавольваемся. А гэта значыць, што падае яшчэ і наша ніжняя кропка нашай арбіты. Дарэчы, яна неяк хістаецца, то расце, то падае, што цікава. Сачу за параметрамі, 44 кіламетры нармальна. Мы зараз у ніжняй кропцы нашай арбіты. Пераграваемся мы ўсё менш. Я не жадаю рызыкаваць і зніжаць зараз наш абарот. Па тыпу, яшчэ ніжэй глыбей у атмасферу ісці. Але можа варта было б ужо. Зараз верхняя кропка нашай арбіты гэта ўжо 500 кіламетраў. То бок ужо нават не 1000. Становіцца ўсё лепей. Можа быць... Не, ведаеце што? Мы зараз цудоўна бавім час на 45 кіламетрах. Наша дельтавая, наша хуткасць арбітальная упала до 2600. Давайте будем працягваць у тым жа тэмпе, не будем рызыкаваць. Доўгая місія, і шкада будзе прадзяўбаць тыя матэрыялы, якія мы правязем на паверхню. Дарэчы, навукі нам павінна як мінімум на одну, можа, дзве. Альбо дзве маленькія, альбо одну вялікую тэхналогію нам хопіць. Чэзь усё так прыкладна. Тэхналогіі з кожным раундам, скажем так, там, чым вышэй, чым далей у дрэве, тым больш яны каштуюць. Таму я спадзяюся, што хаця бы мы палепшаныя рукавікі набяром. Вітаю, Дон Бідон. На Baldur's Gate 1 адпраўляецца 2500.
ёсць. Мы вылетели амаль. Мы уже запавольваемся так, что у нас мы не гарым нават месцамі, ну і калі мы вылетаем з атмасферы хаця бы у высокіх слоях. Ёсць. Дзе 500 на вылеце? Гэта, ў прынцыпе, неблага выглядае. І варта запаволіцца яшчэ. Можа быць. Зараз якраз такі я бы і... Можа выкарыстаць гэтыя апошнія 160 спецыяльна, каб запаволіцца ў ніжніх слоях атмасферы? І знізіць гэтую арбіту. І такім чынам мы будзем, пойдзем на пасадку. 2500 просто яшчэ да халеры, ўсё яшчэ шмат. Я просто не памятаю, наколькі гэта актуальна насамрэч. Я не памятаю, якія... Калі ты ўжо дастаткова разоў прызямляўся на планету, ты ведаеш, колькі ты можаш дазволіць сабе перагравацца ў атмасферы, як нізка ты можаш праходзіць у гэтую атмасферу. І вось зараз у мяне складанасць у тым, што я не памятаю, колькі гэта для Кербала. Я сам жадаў заляцець у гэтую гульню, але так складана распачаць разабрацца. Я скажу, што так, пачатак можа быць складаны. Тут ёсць туторыял, і ён даволі шмат чаго тлумачыць. Плюс, я скажу, можа падацца, што супер складана, але вы пачынаеце настолькі з простых ракет. У вашай ракеты няма ні халеры, акрамя таго, вы можете націснуць адну кнопку і вы ўзляціце. Так? Таму гэта не такая гульня, як сімулятар нейкі, у якім вы павінны разбірацца ўсё ўсё адразу. Ты павінен адразу ведаць шмат, каб пачаць у яе гуляць. Kerbal Space пачынае цябе з самых-самых базовых рэчаў. Просто калі ты гулец з досведам, ты можаш ставацца ў тыя рэчы, якія яшчэ не разумееш, як яны працуюць, з мінімальным наборам тэхналогій, як я зараз раблю. Я зараз раблю не самую, адну са складаных рэчаў для пачаткоўца не рэкамендуемую, так? У першы раз, калі я дабіраўся да месяца, у мяне былі тэхналогіі ў некалькі разоў пераходзячыя мае зараз. І гэта былі мае першыя пралёты. Я грындзіў навуку на паверхні планеты. Я літаральна лётаў ракетамі па паверхні планеты і разбіваў свае ракеты аб розныя месцы гэтай планеты, каб сабраць там даныя. Вось, літаральна так. Гэта можна нагрындзіць на самім Кербіне да халеры навукі, якую можна сабраць, і вы пачынаеце з вельмі простых тэхналогій, у якіх вам проста разабрацца. Таму гульня паступова, яна вас не вучыць нічаму. Там ёсць туторыял, рэкамендую яго прайсці, але гэта не зусім абавязкова, таму што самае складанае гэта арбіты. І я пачынаў без туторыялаў увогуле. То бок я гуляўся проста як гуляецца, з простых тэхналогій, і потым, калі я зразумеў, што мне патрэбна разабрацца, напрыклад, як стыкавацца у космосе, мне спатрэбілася 2 апарата састыкаваць у космосе. Тады я пайшоў і зрабіў місію у туторыяле, якая тлумачыць, як што дзе націскаць, каб састыкаваць 2 аб'екта ў космосе, як выраўняць іх хуткасці і як гэта ўвогуле працэс адбываецца. Так што вы можете рабіць туторыялы не тады, калі, вось у самым пачатку ўсе туторыялы прайсці, а рабіць іх скажем так, у той момант, калі вы адчуваеце, што вам патрэбна нейк тлумачэнне, як гэта працуе, на прыкладзе, скажем так. Таму не самае, яна даволі павольна вас уводзіць у гэта. Усё ў парадку. Elder Kings 2 мод для Crusader Kings 3 атрымлівае 1000. І на як перакладаць гульню яшчэ 1000 адпраўляецца. Дайце-ка я зазірну, у нас спіс аднавіўся. Так, у нас гэтая пазіцыя топ-5 застаўся на месцы. Baldur's Gate 1 трапіў на 6-е месца. Добра. Кіберпанк падсунуў трошкі што ж такое? Словы. Кіберпанк 2077. Добра. У нас вось гэта як перакладаць гульню 14800. Пакрыху лезе ў топ. Гэта добра. Дарэчы, можа быць, я як перакладаць гульню, я пакіну на наступную рулетку і буду пакідаць, як перакладаць гульню на наступныя рулеткі, бо там не тое, каб шмат. Можа быць, гэта варта было бы мець ўсё ж такі суботні нейкі стрым, на як перакладаць гульню, каб я не быў абмежаваны ў часе. Але можа я што паспею, то паспею, як бы за 3 гадзіны. Можа быць так зрабіць. Калі гэта будзе нармальна, я ж как гаспадар, то мы можам такое зрабіць. Таму што... Што гэта за катэгорыя? Гэта катэгорыя, гэта не гульня, але з-за таго, што зараз ідзе пераклад Disco Elysium, я ў прынцыпе магу патлумачыць і паказаць, як гэта выглядае. То бок, як распакаваць асеты з гульні, як атрымаць сабе тэкст,
як гэта запакаваць усё назад і ну як бы як працаваць з тэкстам. Не сам я не буду кранаць той момант, як правільна там фразы ну выкарыстоўваць. Я не тлумачальны, я не буду займацца працай тлумачальнага слоўніка альбо ўвогуле працы перакладчыка. Я канкрэтна як тэхнічная частка гэтага працую, як гэта выглядае. Было б вельмі цікава. Я просто про тое, што я думаў пра гэты стрым як асаблівы стрым, якім трэба ладзіць у суботу спецыяльна па-за межамі расклада. То бок, ну так, такую вельмі асаблівую рэч. Дайце-ка я пап'ю. Мне трохі складана ўжо гаварыць тупа з-за таго, што вадкасці не хапае. Вось. У выніку атрымліваецца, што ідэя была пакінуць гэта на суботні стрым. Я час такі ладжу з нейкімі асаблівымі ну рэчамі, якія не трапляюць у гульні, і трэба будзе, ну для іх патрэбна пэўная падрыхтоўка. Я магу паспрабаваць яго пакінуць у рулетцы, таму што я думаю, што ў прынцыпе там не тое, каб шмат падрыхтоўкі. Я спачатку думаў на гэта пісаць сцэнар нейкі і думаць, што мне патрэбна будзе распавесці абавязкова, каб гэта умясціць. Напрыклад, у нас быў стрым па ДНД першы, і я жадаў зладзіць яшчэ другі, але ўсё на яго нават на падрыхтоўку блізка часу няма, таму што я не пакрыў самую тую частку, якая мне цікава. Для данжэн-майстраў, якія ўжо даўно вядуць ДНД, я гэтую частку так і не закрануў на тым стрыме і пакрыў толькі палову прыкладна з таго, што я планаваў. Думаю, што з перакладам гульні там хутчэй больш можна імправізаваць, то бок не абавязкова мець сабе нейкі ліст таго, што я хацеў бы сказаць. Просто рабіць як робіцца, ведаеце. Ну гэта не будзе такі вось не рабіць з яго нешта такое святое з гэтага стрыма, каб не адкладаць яго вельмі далёка. Таму што у мяне зараз у працэсе ідзе падрыхтоўка да стрыма з катлеткамі, і ідзе яна пакуль павольна. Трэба заняцца тэхнікай і разабрацца, як гэта ўсталяваць усё на кухні. І вось гэтую частку я пакуль не разбіраў. І ну бо хапае чаго, чым заняцца без гэтага. Але стрым, напрыклад, па катлетках будзе абавязкова яго зладжу. Вось, не жадаю сабе бэклог яшчэ стрымоў такіх нарабіць, якія патрэбна шмат падрыхтоўкі, таму можа быць, як перакладаць гульню можа спакойна прайсці, як і такі проста аўторкавы стрым альбо пятнічны стрым. Так. 44 кіламетры. У нас усё яшчэ ніжняя кропка не падае, і гэта вельмі пазітыўна, таму што мы рызыкуем трапіць у наступную яшчэ слой атмасферы, і там будзе значна больш жорстка, чым зараз. Мы зараз даволі спакойненька пролетаем праз верхнія слоі атмасферы. Вось гэтае пакрасненне, пачырваненне і тое, што ў нас агонь навокал, гэта насамрэч усё ў парадку. Гэта нават і блізка мы не пад пагрозай яшчэ. Але я не жадаю вельмі падвышаць рызыкі. Я, дарэчы, жадаў на гэтым вітке можа зрабіць, прытармазіць яшчэ. Давайце-ка так і зробім. Давайце зараз. Я паспрабую. Зараз мне спатрэбіцца асіст, калі ласка, на рэтраград. Добра. Асіст у мяне ёсць электрычнасці. Зарада электрычнага хапае. Джеб спраўляецца самастойна збольшага. Праз хвіліну будзе ніжняя кропка гэтай арбіты. Я ў ёй выкарыстаю увесь свой гэты самы увесь застаўшыся дельтаве, то бок сваё паліва, і запаволюся. Гэта хутчэй за ўсё і будзе нашым прызямленнем на гэтым вітку. Бо мы ўжо і так дастаткова згубілі. Ўжо там верхняя кропка ўсяго 390 кіламетра, то бок мы ўжо вось амаль на прызямленні. Гэта падаецца лепей, значна лепей не будзе. Ці захаваўся дзесьці стрым па ДНД? Абавязкова захаваўся, павінен быць на Ютубе у архіве стрымоў. Усе стрымы, якія толькі былі, за ўвесь час ёсць у архіве стрымоў на Ютубе. Яно працуе як сховішча, калі YouTube нешта ўціхара не выдаліў. Калі нават YouTube гэта зрабіў, то у мяне заўсёды ёсць сховішча яшчэ лакальнае з усімі стрымамі. Я трымаю іх уся. То бок у мяне нават самыя першыя стрымы
з таго, чаго я пачынаў, з гэта з хронотрыгера, нават яго стрымы ўсё яшчэ ёсць, вісяць. $320, ретроград. Добра, зараз актывуем наш рухавік. 4 секунды. 300 у самой высокай кропцы. Пачынаем. Торможэнне. Опа, усё. У прынцыпе, глядзіце, у мяне засталося... у мяне не засталося дельта-В. Усё, добра, адстрэльваем гэту частку, нам яна ўжо не патрэбна. Там просто ні халеры паліва ўжо не засталося, можна не бянтэжыцца. Мы зараз, у любым выпадку, уся наша арбіта ўнутры атмасферы, і яна падае. Зараз самая ніжняя кропка 20 кілометраў, 15 кілометраў, і зараз мы ўжо будзем прызямляцца. Это мы будзем пакрыху запаволівацца і падаць. Але нам прыйдзецца паўпланеты яшчэ абляцець хутчэй за ўсё. Джэб, колькі ў нас электрычнасці яшчэ хапае, але яна можа скончыцца ў той момант, калі нам будзе патрэбней больш за ўсё. Ну, можа зараз самы ўвогуле патрэбны момант. Добра, пакуль парашуты нам нават не пахне выпускаць, бо мы занадта, па-першае, занадта высока ў атмасферы, па-другое, занадта высокая хуткасць, яны проста не выпусцяцца нават. Так, добра. Мы ўсё яшчэ прыкладна на адной вышыні, мы амаль не губляем вышыню. Это мы там трошкі толькі вось ну, незначна карацей. Таму, мне падаецца, у нас ідэальны ракурс. Прызямлімся мы ўначы, дарэчы, наколькі я бачу. Наша арбіта ўпадзе так, мы дзесьці ў гарах уначы ўпадзем. Там ледзь будзе бачна. Горы гэта дрэнна, ідэальнае наша месца прызямлення гэта вада. Але, на жаль, ну, не разлічыў. Можна было бы, можа, пару віткоў яшчэ планеты пачакаць і вылавіць больш удалы момант, хаця б проста ў акеан упасць. Праблема гары ў тым, што у нас менш часу запаволіцца застаецца. Вось, таму што зямля тупо выша. Ну, вышэй, чым яна была бы над вадою. Над вадою шмат часу, і на вадзе можна з размаху ударыцца, і яна яшчэ кампенсуе. Так што вада наш лепшы сябар для прызямлення. На жаль, мы будзем прызямляцца не так. І яшчэ і ў цемры, блин. Ну ладно. Наша хуткасць арбітальная 2000. Гэта добра. Была 3000, калі мы толькі пачыналі, і мы ўжо падзнізілі яе даволі значна. Яна пакрыху падае, і мы запавольваемся. У плотныя слаі атмасферы мы пакуль не ўваходзім. Адзінае, я гары не бачу. Вы ведаеце, што самая падстава? Калі там гара будзе, і нам патрэбна будзе раскрыць парашуты раней, альбо нешта рэагаваць на гэта, я ні халер не пабачу проста. $1800. 1600 наша дельта-В. Яно переключилася на хуткасць над паверхняй планеты. Там так упало. Трэба ўжо бегчы. Добра, гэта бядня есть, как гаспадар. Мы літаральна прызямленне толькі робім. Я спадзяюся, оно пройдзе добра. 1500. Хуткасць. Мы ўсё яшчэ занадта хутка рухаемся. Вышыня 27 кіламетраў. Добра, мы запаволіваемся 20 кіламетраў. Хуткасць раптоўна пачынае падаць. 900 метраў в секунду. 800. Ачыняем парашуты, як толькі з'яўляецца магчымасць. Ачынілі першую групу парашутаў. Яна павінна нас вельмі запаволіць зараз. Падае хуткасць, Парашуты павінны... Выпускаем другую групу парашутаў. Там бачна ў цемры, ну, вам... Я спадзяюся, вам хоць штосьці бачна. Мы літаральна зараз камеру трымаем, каб хоць трошкі было заўважна. Таму я усталяваў модык, якія дадаюць трошкі больш святла, тады хоць заўважна. Уначы не настолькі сумна садзіцца. Цудоўна. Гэта будзе дастаткова, больш, чым дастаткова. Мы ўжо запаволіліся. Для таго, каб нармальна спыніцца, ну, як бы,
сесці на зямлю, нам патрэбна прыкладна у ідэале 10-6 метраў у секунду. Гэта самая мяккая пасадка будзе, ну і ніжэй. Можна яшчэ мякчэй, але гэта як бы каб не разбіць сабе, нічога не разламаць, нам патрэбна, ну, ніжэй за 10 гэта дакладна, але бывае і на 9-8 нешта ламаецца, таму 6 і ніжэй гэта аптымальна. Дарэчы, я магу памыляцца, я не вельмі бачу цемры, але мы садзімся літаральна ў ваду. Так, мы садзімся ў ваду. Так. Добра, мы зараз уже вертыкальна просто ўніз апускаемся, мы сядзем у ваду літаральна на ўзбярэжжы. Да гор мы ўсё ж такі не даляцелі. Мы ў нейкае возера ўвогуле садзімся. Альбо такое невялічкае мора. Бо планета не такая вялікая, па мерках планеты гэта дакладна мора, але для нас гэта хутчэй за ўсё возера просто. Такое. Оп. Раскрыліся парашуты. Мы ў самых плотных слоях, мы ўжо 2 кіламетра над паверхняй. 2 парашуты самых хуткіх, яны расчыніліся поўнасцю. 26 метраў у секунду. Ну, то бок мы яшчэ пакуль хутенька апускаемся, але яшчэ і усе парашуты-то не расчынілі до конца. Усё ў парадку. Мы добра сядзем. Ну што, цэлы стрым на одну ракету. Такое бывае. Пры гэтым мы не рабілі комплексную нейкую місію, мы рабілі місія не складаная сама па сабе, але мы рабілі яе на мінімуме тэхналогій неабходных. Ну, можа, так, ну, прыкладна на мінімуме. Таму яна так зацягнулася, але бывае такое, што вы місію адну робіце даволі доўга, калі яна яшчэ мае некалькі ступеняў. Напрыклад, вашая мэта наведаць некалькі планет адразу. Вось, вы па тыпу прыляцець да адной, потым на другой і гэтак далей. І калі вы робіце складаную місію, яна можа заняць у вас, ну, шмат часу. Ну і вядома, калі вы... Тут сістэма захавання працуе так, што хутчэй за ўсё, калі вы доўга ў місіі, вам прыйдзецца альбо перапачынаць яе нанова, альбо рабіць місію, якая будзе ратаваць вашу папярэднюю місію. Вось, і магчыма для гэтай місіі таксама спатрэбяцца ратоўнікі. 4 метра ў секунду наша хуткасць, гэтага больш, чым дастаткова для мяккага прызямлення. Я зараз паскору час. Бо гэта будзе займаць яшчэ, мы будзем апошні кіламетр апускацца вельмі доўга. Вельмі камфортнае прызямленне будзе. Яшчэ і на ваду. Дарэчы, уся місія заняла 60 дзён, каб вы разумелі, наколькі, ну, я карыстаўся перасоўваннем часа. Тут можна і шматгадовыя місіі ў выніку зрабіць як бы за адзін вечар, просто што вы будзеце перасоўваць час. Звычайна я гэтым не карыстаюся, таму што, ну як, бывае такое, што мне не хочацца сачыць за місіяй, якая там, ну, цэлы год будзе рабіцца, альбо 3, альбо 4. Я пакуль гэты гады прайдуць, я яшчэ некалькі місій выканаю. Таму я адпраўляю зонд, тут ёсць можна ставіць сабе гадзіннікі, якія будуць вам нагадваць, што у вас місія, там хутка будзе манёвр на нейкай місіі, і вы можете зрабіць сабе сістэму гадзіннікаў, якая будзе вам нагадваць, што у вас некалькі місій паралельна ідуць, вы выконваеце адразу некалькі штук, і вы займаецеся там рознымі рэчамі. Таму што на нізкай арбіце у вас гэта можа займаць, ну, 10, там, 20 дзён, 30 дзён. А місія каля там Меркурыя мясцовага, то гэта надоўга. Яна там будзе 2 гады місіі, гэтай 3, можа больш. Прызямліліся, прывадніліся, калі дакладна. Мы вяртаем нашу машыну, мы можам забраць яе, і мы вярнулі сабе ўсю навуку, якую мы там сабралі на нізкай арбіце. Віншую нас з выкананнем місіі. Навука. Няблага, 128 навукі. Нам хапае на, ось як я і сказаў, нам хапае 129, гэта, по-моему, літаральна на самую... самыя крутыя 90 у нас зараз каштуюць. Так, 90 у нас каштуюць, больш танныя у нас каштуюць 45. Ага, окей. Мы не можам сабе дазволіць адразу за 45 і 90 у нас не ўлазіць у бюджэт гэтай навукі, але давайте сабе набудзем адразу. Палепшаныя рухавікі. Это важно. Так, правильно?
Яшчэ нейкія рухавікі ёсць? Альбо яны там, па-мойму, яшчэ далей, ці не? Ну, давайте, лепей ракеты, гэта важна. Ракеты гэта заўсёды добра. Мы далей лётаць, лягчэй здабыць сабе нашае дарагое ДТВ будзе. 84 навукі, не хапае трошкі да наступнага. Але я возьму вось гэтыя штукі, яны нам будуць карысныя для будаўніцтва. Зараз я ўжо буду скончваць, але набудзем сабе адразу тое, што вельмі важна. Розныя рэчы, запчасткі для ракеты, шмат іх. Цэлыя комплексы іх, і з імі ўжо можна значна больш чаго зрабіць. Добра. Праматаю на раніцу, таму што кожны раз глядзець на свой гэты цэнтр касмічны ўначы, ну такое, во, раніца, прыхажусь. Захоўваемся, і я буду перадаваць вас далей. Глядзім, хто ў нас што робіць. Заўтра у нас, хутчэй за ўсё будзем гуляць у Space Heaven, пра якую я казаў, касмічны камбінацыя, па выглядзе камбінацыя Rimworld і Faster Than Light, FTL. Я не ўпэўнены, што гэта так. Я не настолькі глыбока паглыбляўся, я мала ведаю пра гульню, але быў вельмі зацікаўлены, мне падабаецца, як яна выглядае, мне, ну, не, просто піксельны стыль такі, изометрычны. Мне падабаецца будаваць калоніі, мне падабаюцца выжывачы, коланісімы, карацей. Вось такое. Мне такое падабаецца. Таму вырашыў, што цудоўная можа быць для мяне, і я даволі доўга за ёй сачыў. Я зараз бачу, у нас ёсць Ліл Зорка, гуляю у Infinity Nikki. Добра. І яшчэ нагадваю, што выйшла нарэзка па гідрапанку на асноўным канале на Ютубе. Нягледзячы на тое, што найменш відосаў, чым на архіве стрымоў, значна менш, але ўсё ж такі гэта мой асноўны канал. Калі вам цікава, калі ласка, паглядзіце, гульня зроблена беларускімі распрацоўшчыкамі, і, ну, як бы хацелася б падтрымаць іх. Вось, плюс яшчэ, насамрэч, яна выглядае як, у прынцыпе, падскончаная гульня. Я здзіўлены, што яны ўсё яшчэ не рэлізнуліся, але, зноў жа, я гуляў альфа-версію, так былі багі, але цалкам, ну, у прынцыпе, гульня ёсць, гульня на месцы. Добра, перадаю вас да Ліл Зоркі. Нешта адбываецца. Зараз я пасачым. Добрага вам дня.